Кнігі без літар. Беларускія аўдыёкнігі ад інтэрнэт-бібліятэкі «Камунікат». Барыс Пятрович. Пуціна. Матыльком ніколі яму ўжо не стаць, дарэмна дрыжыць вусень на восеньскім ветры. Басё. На шыкатане на беразе ціхага акіяна, на краі свету не думаецца пра прыгажосць і бясконцасць прасторы, якая называецца планетою Зямля. Не робіцца зразумелай твая нікчэмнасць, быў такі сахалінскі кампазітар з беларускім прозвішчам Нікчэмны, які, кажуць, напісаў знакамітую некалі песню са словамі «На востраве нармальнае надвор'е». Ды дробнасць перад магутнымі сіламі прыроды і самою прыродаю ўвогуле, а прыходзіць момант, калі пачынае здавацца, што перад табою проста дэкарацыя, акіяна ці шырокі экран кінатэатра, і калі пратканіненую паперу прабіць, за ёю будзе проста цемра, якая ёсць нішто, пачатак пачаткаў ці канец канцоў, альбо пачатак канца ці канец пачатку, якая знішчае ўвогуле ўяўленне пра час і прастору, і ўсялякі пачатак адначасова робіцца канцом, а канец пачаткам, і ўсё сціскаецца ў кропку, і гэтая кропка ты. Адзінокі, забыты ўсімі, пакінуты настолькі, што, здаецца, узмахнуў бы ў роспачы крыллем і ўзняўся ў неба, узляцеў бы так высока, што востраў увачавіткі ператворыцца ў зярнятка, якое зусім лёгка падхапіць двума пальцамі, кінуць у рот, пажаваць і выплюнуць куды-небудзь далёка за японскія астравы, дзе цяплей і скура цямнее, дзе славяне з беларусаў робяцца чорнымі бы мурыны, і толькі не пляскатыя насы і не кучаравыя галовы выдаюць іх за нетамтэйшых, за міклуха маклаяў, а не пятніцаў. Але лёгкасць праходзіць, вецер думак супакойваецца, і шум мора, які натуральны прасцей пачуць з ракавінкі чымсьці на беразе акіяна, кожным сваім працяжна напружаным ша вяртае цябе ў абалонку твайго цела, і страх, які быў пасяліўся ў табе, выпетрываецца, і ўжо не здаецца, што за той вунь сопкаю сядзіць і цікуе за табою мядзведь, для якога ты толькі здабыча, што сама прыйшла, і найгалоўны страх адступае. Нічога не страшна, нішто не страшна, нават тое, што было страшна ў дзіцячых снах, і самая смерць падаецца адно пераходам у іншую якасць, больш высокую, звышкультурную ступень развіцця, быў вусенем, стаў матыльком. І не цікава нават, ці бачыць вусень матылька, не цікава, ці разумее вусень, што матылёк — гэта ягоная крылатая будучыня, што ён народжаны поўзаць, каб потым лётаць. Цікава толькі, ці хоць бачыць увогуле, бо тут, на беразе ціхага акіяна, далёка ад дома, ад родных магілаў, ён пачынае ўзірацца ў неба і шукаць вакол сябе сваіх дзядоў, прадзедаў, бабуляў і прабабуляў, якіх даўно няма сярод жывых, і ён не ведае, дзе яны сёння, хто яны цяпер, але яму думаецца, што яны прыляцелі б, каб пабачыць яго. І ў цяжкую хвіліну одуму быць побач. Ён узіраецца ў неба, аднак не бачыць іх. Ён яшчэ вусень, і яму не дадзена, але ці бачаць яны яго? Ці існуюць увогуле яны, як і ён, былі нечыімі ўнукамі, яны сталі потым чыімсьці бацькамі, а ці дадзена яму быць камусьці бацькам? Ці не перарвецца распачаты і працягнуты імі ланцужок на ім, бо ён адзіны сын у сваіх бацькоў. Дочкі, ягоныя сёстры не ў лік, яны не захоўваюць і не перадаюць прозвішча. І ці мае ён права на смерць?
Нават у адчаі, нават на краі свету, як бы прыгожа гэта не выглядала, менавіта на краі свету стаць з вусеня матыльком. Ці мае? Не, нават у роспачы не мае. І прыклад з матылькамі зусім няўдалы, бо вусені не памнажаюцца, а памнажаюць вусеняў матылькі, якія не адразу становяцца матылькамі, а праходзяць праз стадыю вусеняў. Ага, значыць, кокан труна ці труна раўно кокан. А мы, закончаныя, даствораныя Богам да канца, нам няма на што спадзявацца, апроч надзеі на тое, што не можа тут на зямлі корань наш заканчвацца, што для кагосьці ёсць недзе матыльковы рай, а для кагосьці вусеневае пекла. Ну вось, ён вярнуўся да таго, з чаго пачаў, а значыць, і зямля перад ім не заканчваецца, а пачынаецца. І так у любой кропцы, дзе б ён ні стаяў, і зад перад, пачатак, канец, мяняюцца ў залежнасці ад таго, куды ён павернецца. Амерыка цяпер недзе наперадзе, а Расія і далей Беларусь недзе ззаду, аднак вось ён зараз азірнецца, і ўсё зменіцца. Пойдзе да паселішча, што стаіць у сотні метраў ад акіяна, і Амерыка будзе ззаду, а Расія з Беларусю перад ім. Гэта ніякім чынам не пацвярджае ісціну, што ўсё адносна. Гэта канстатуе факт, што ўсё адносна. Нашае жыццё, па сутнасці ўсяго толькі водбліск маланкі, адносна матыльковага, бясконца доўгае, ды імгненна кароткае адносна часу палёту святла ад любое зоркі, толькі не ад сонца да зямлі. Зоркі тае ўвогуле можа ўжо не быць там, адкуль ідзе ейнае святло, а мы яе яшчэ бачым, яна памерла там, дзе жыла, але яшчэ свеціць нам тут. Аднак і гэтае святло не вечнае, бо ўсё, што мае пачатак, а пачатак мае ўсё, не вечнае, бо калі ёсць у чагосьці пачатак, значыць ёсць і канец. Нават у кола, нават у круга. Так, канец і пачатак часам сустракаюцца і ўтвараюць кола. Будыйскае кола жыцця, якое нехта хацеў бы бачыць спіраллю, аднак усялякая спіраль імкнецца ў свой пачатак, каб замкнуць кола, і тады пачатак робіцца пачаткам у кожнай кропцы паверхні кола, спіралі, шара, зямнога шара. У любой кропцы, але тут, на краі зямлі, гэты пачатак-канец больш наглядны, чым у палескім лесе, балоце, альбо нават на беразе рачулкі з інтымнай назвай піна, лань, пціч, ліпа ці іншай камбінацыі з 4 літараў, бо там прастора замыкаецца, хай сабе і на даляглядзе, а тут адкрытая наскрозь, на вылёт, ажно да Амерыкі, дзе ён ні разу не быў і наўрад ці пабудзе, бо са сваёй палескай вёскі ён пайшоў не ў той бок, хоць зямля і круглая, і дабраўся толькі да Сахаліна, да Курылаў, да Шыкатана, што само па сабе дасягненне не меншае, чым падарожжа ў другі бок пачатку канца, аднак ганарыцца няма чым, бо і тут ён чужы, і там будзе чужым і непатрэбным нікому, апроч жменькі людзей, якім зададзена апекаваць яго. Тут, каб не ўбачыў чаго лішняга, там, каб не расказаў чаго лішняга, каб не паведаміў буржуінам вялікі сакрэт, ваенную таямніцу. На Сахаліне яе ніхто і не хавае, нават ракеты, скіраваныя на японскія астравы, стаяць адкрыта, і са спадарожнікаў, ды што там, з пралятаючых самалётаў, пэўна, бачна іх, як раскладзеныя на стале відэльцы, а на кунашыры замест ракетаў стаяць знятыя з караблёў, вялізныя гарматы, і рулі іх нацэленыя на Хакайда. Смешна гэта ў атамны век, што пачаўся якраз з Японіі.
якая там нікому не патрэбная, а патрэбны ім толькі ён, бо калі ён недзе нешта ўбачыць, а потым недзе нешта скажа, адныя яго завярбуюць і атрымаюць званні ды ўзнагароды, а другія разаблачаць і атрымаюць тое самае, а ён нічога не атрымае, бо не любіць, калі яго скарыстоўваюць, і таму ён нічога не бачыць, таварыш падпалкоўнік, нічога не чуе і нічога нікому не скажа, а здымаў гарматы, скіраваныя на Хакайда, выключна як экзотыку, як турыст, а не як разведчык, не як заходні шпіён, хоць Беларусі далёка на захадзе, і не трэба палохаць ні кар'ераю, ні нават смерцю, бо ён нічога не баіцца і да ўсяго гатовы. Ён бачыць цяпер толькі акіян, які на даляглядзе не зліваецца з небам, а ўтварае роўную лінію падзелу між цёмна-сінім і светла-блакітным. І гэтая лінія і ёсць для яго сёння мяжа між небам і зямлёю, акіянам, між гэтым светам і тым, між Расіяй і Амерыкай, між пеклам і пеклам. Бо раю на гэтай планеце для чалавека няма ўвогуле, аднак трэба жыць, не зважаючы на падпалкоўнікаў ці каланэляў, і вымятаць, выганяць сябе думкі пра канец, пра смерць, не думаць, пайду ў акіян і не вярнуся, знікну ў хвалях без следу, расстану. І што каму тым дакажу, а жыць, не зважаючы на служакаў-служкаў, ён ім трэба, а не яны яму, і шукаць у гэтым жыцці добрае, лепшае, яшчэ лепшае рай. Зрэшты, што яго шукаць, вунь ён рай, у даліне, дзе стаіць дзясятак доўгіх, як сцірты, казармаў, баракаў інтэрнатаў. На адным з іх нейкі жартаўнік так і напісаў «Парадіс», у якія звезлі з усяго СССР прастытутак, ці проста жанчынаў лёгкіх паводзінаў, ці проста няшчасных жанчынаў, якія не тым давалі, альбо не змаглі тым даць. Каб не лезлі ў Маскву ды Ленінград да замежнікаў, упершыню паспрабавалі тое зрабіць падчас маскоўскай алімпіяды 80, спадабалася бясплатная працоўная сіла, і зноў, потым зноў і зноў прывезлі жанчынаў падчас пуціны на Сахалін, на Курылы. Каб не прастойвалі кансервавыя заводы, што даюць краіне 2/3 бляшанак усяго СССР, гарбушу ды сайру валеі ў спецбуфеты, а івасі ды мойву ва ўласным соку ў звычайныя крамы, хоць і там яны дэфіцыт, а тут еш не хачу, ды няма апетыту, няма жадання. Верне ад іх, мо ад таго, што бачыш, у якіх умовах яны робяцца, а мо таму, што ёсць сум і няма мужчынаў, а ў большасці тых, што жывуць на востраве, ад рыбнага харчу гаспадарка толькі свеціцца ды не грэе. Шчасце ягонае, што ён ведаў, куды едзе, а сябар уладзя патрапіў перад ім сюды ў камандзіроўку з Паўднёва-Сахалінска непадрыхтаваны і ў першую ж раніцу прачнуўся ў бараку голы, побач з высокім, як вулкан цяця, жаночым задам, і здзівіўся. Жывы, дапамагло, што напіўся і адключыўся, пашкадавалі сердабольныя, маладой ісчо, пашкадавалі. Гэтае ісчо, якое з часоў зямлячкі Кацярыны ратавала расейскіх мужчынаў, спатрэбілася і беларусу, ён жа ведаў, куды едзе, і таму ўзяў з сабою не толькі веды пра жанчынаў з баракаў, але і 10 для поўнага ліку, ды і болей у сакваяж не лезла, пляшак жыгулёўскага і 2 кіло чырвоных памідораў. Сябар сказаў, што гэта самыя вялікія делікатэсы на сахалінскіх Курылах. Астравы маюць яшчэ і мясцовую назву «Краіна вечна зялёных памідораў». Хоць на самай справе яны Курылы японскія, бо было стаяў ён увечары на краі Кунашыра, глядзеў на Хакайда, 8 км па вадзе, усяго 2 ры, хіба то адлегласць для вока і для душы.
Бачыў, як павольна паўзе па скарынцы вострава ланцужок вужака асветленых вокнаў электрычкі і думаў, што японцу не трэба было выпраўляцца за 3-9 мораў і 3 акіяны, каб адкрыць ісконна рускія землі. Выйшаў ён у двор па малой патрэбе, агледзеўся ў прыемную хвіліну волі, калі няма чаго больш рабіць, апроч як любавацца наваколлем, і, о нечаканасць, адкрыў курылы яшчэ за 1000 гадоў да існавання Кутузава, Галянішчава, Рымскага, Корсакава, братоў Карскіх, а тым болей галаўніна з Карсакавым ды Невельскім, якія шукалі не экзотыкі, не краю свету і не новых земляў імперыі, а простага чалавечага шчасця. І не думалі, што адкрылі гора, турму, катаргу для кагосьці, для братоў славянаў. Не, гэтыя астравы сталі не проста турмою, бо з турмы можна ўцячы ў звычайнае жыццё. Адсюль не ўцячэш, не ўцёкшы з жыцця, як у царскія часы, так і сёння. І начныя матылькі з усяго СССР ад безвыходнасці ўсё часцей і часцей пачыналі абіраць такое выйсце, апранаць на сябе кукалку труну, каб хоць матыльком выпырхнуць на волю, асабліва падсаджаныя на кайф ад мілавання з любым мужчынам, абы мужчынам. І нават не з мужчынам, а з тым, што робіць мужчыну мужчынам, бо нават самага плюгавага і непатрэбнага там, на вялікай зямлі, тут самай найпрыгожай прыгажуні не купіць сабе ні за якія грошы. Востраў начных матылькоў, а па-іншаму Шыкатан, мае мыс з назовам «Край свету», і на той край свету ён і пайшоў у першы свой дзень на экскурсію сустрэць заход узыход сонца, які тут найпрыгажэйшы на зямлі, з адзінаю японкаю, што была цяпер на ўсіх Курыльскіх астравах. Японкаю паходжаннем з Масквы, куды яе продкі прыехалі гадоў 100 таму з Кіота, каб навучыць рускіх выразаць з дрэва ісконна рускія нацыянальныя сувеніры матрёшкі. Прыжыліся, пабылі японскімі шпіёнамі ў 30-х, а потым і ў 40-х, але пакінулі ўсё ж семя, якое ў 80-тыя па прычыне пэўна гейшавага мінулага прабабуляў стала самай высокааплатнай прастытуткай сталіцы СССР, але і гэта не ўратавала яе ад высылкі ледзь не да каранёў свайго роду, да амаль радзімы, на самую блізкую ад Японіі савецкую ісконна рускую глебу. Тут гэтая ісконнасць падкрэслівалася настойліва і нахабна на кожным кроку шыльдамі і шыльдачкамі. Ён мог толькі здагадвацца, хто яна і чым займаецца на вялікай зямлі, дакладней, чым зарабляла раней на жыццё. Аднак на той момант яго гэта цікавіла менш за ўсё. Ён бачыў перад сабою амаль дасканалае жаночае стварэнне, найпрыгажэйшую жанчыну, дзяўчыну яшчэ, можна сказаць, бо японскія жанчыны хай хутка стареюць, але да таго доўга трымаюць сваё дзіцячае аблічча. У іншых варунках недаступную яму нават за вялікія грошы, а тут адданую служку са страхам у вачах, што ён можа знікнуць за любою скалою, за кожнай сопкай, гэтаксама нечакана, як з'явіўся ў ейным жыцці. Цікава, а каго яна бачыла ў ім, думаецца ў апошнюю чаргу заходняга ці сталічнага журналіста, якім быў на сам справе, але і не кліента, і тым больш не патэнцыйнага каханага, мужа, ха-ха. Проста ёй трэба быў нехта, і гэтым нехта ў гэты час і ў гэтым месцы якраз і апынуўся ён. У яе не было выбару, а ён мог выбіраць з тысячаў, мог, але толькі да таго моманту, як убачыў яе. Пасля і ў яго ўжо выбару не было. Ён згадвае яе зноў і зноў, хацеў бы апісаць, ды не можа.
Найпрасцей было б працытаваць каго з японцаў, што пісалі ў Хоку ды Танка пра сваіх жанчынаў нешта кшталту стройная, як сакура, свежая, як лілея, пяшчотная, як персік, і ўсё гэта было б праўдай. Зрэшты, не. Японскія паэты ніколі так не пісалі. Яны ў сваіх параўнаннях былі больш канкрэтнымі і карэктнымі. Каб падкрэсліць прыгажосць, казалі, у яе воблік бадысатвы, альбо яна мела ўсе 32 адрозныя прыкметы Буды, альбо параўноўвалі з эталонам прыгажосці паэткай Камаці, а не нейкімі там сакурамі ды персікамі, і чытачы іх разумелі. Бо побач з ім быў цуд, уважлівы, удзячны, клапатлівы, адданы, мілы, ласкавы, пяшчотны, спакуслівы, умела сарамлівы. Словаў ні адной мовы не хопіць, ап'яняльны, трапяткі, гарэзны, нястрыбны, свавольны, шалёны, адчайны, дагаджальны, шчыры. Няма словаў, ёсць толькі глыбокае неба над імі, вялікае, як акіян, ёсць толькі акіян перад імі, вялізны, як неба, як каханне, што засцілае вочы, засціць думкі, сціскае зямную прастору над не да маленькага вострава, не да аднаго чалавека, што цяпер побач, а да ягоных вачэй, у якіх зліваюцца блакіт неба з сінечай акіяна, да вуснаў то гаваркіх бы акіян, то адчайна маўклівых бы неба, і ўжо забытыя клопаты, што прыехалі з ім на гэты гожы востраў і якія паспеў набыць ён тут. Ох, падпалкоўнік падпалкоўніку цывільным. Зрэшты, досыць пра падпалкоўніка, для якога ён проста свежы чалавек і прычына вылучыцца, выслужыцца. На гэтым варта забыцца пра яго і пра тыя страхі, што засталіся пасля размовы з ім, і на тое жаданне, што прывяло яго да акіяна, пайсці і не вярнуцца. Бо ён потым з'ехаў, і падпалкоўніка больш не было ў ягоным жыцці, як і яго нават у падпалкоўнікавай справаздачы. Забытыя планы і намеры, забытае тое ранейшае жыццё, ёсць толькі неба, толькі акіян, толькі аддана замілаваны позірк, гнутка паслухмяны стан, крык кырляў, стогн бакланаў. Ёсць ветер настырны, холодны, тут на краі свету разагнаны да касмічнай хуткасці. Марскі ветер заўсёды такі, няўрымслівы, напорыста нахабны, мускуліста дужы, а ён заўважыў яго толькі цяпер, калі сонца ўжо нізка сцелецца над вадою, і ў апошнім святле яго жоўта-чырвоным нявінная усмешка часовая сяброўкі японкі падалася яму не такой і нявіннай, а гуллівая адданасць не такой і адданай, а мілы тварык хітрым, і ён ужо не гаспадар, а раб. Але падалося тое толькі на адную хвілю, на адное імгненне, адзін погляд, адзін рух не цела, вачэй, і ўсё знікла, усе гукі, апроч «мілій», «мірій», «далягой». Л і Р блыталіся, і працяжна хуценька «мой», адкуль у яе ўзяўся акцэнт. І ў вачах толькі вочы, шырока расплюшчаныя, а таму вялізна круглыя, яшчэ нядаўна вузкія бы шчыліны, вочы прагныя, мяккія, бліскучыя, неспатольныя, скнарныя. Ой, ран! Міжволі прашаптаў ён, начытаны акутагавы, яна не зразумела. І ў зрэнках ейных толькі ён. Зноў вяртанне ў холад ветру і крыкі чаек, потым назад у цяпло туману, ветер, туман, ветер на ўсім белым свеце.
І ў пасёлку вакол казармаў, баракаў, абшчагаў. Да іх яны вярнуліся спатоленыя познім вечарам, забыўшы і пра заход, і пра ўзыход сонца незаўважна хутка, быццам перанесліся сюды з краю свету ад стоўбчага мысу аргану на кіліме самалёце, раскінутым пад нагамі. Кароткае расстанне, што пакідала надзею, да заўтра, да заўтра. І ён зноў адзін ідзе да свайго прыстанку, трымае ў руках букецікі кібана з сабраных па дарозе суровых кветачак і адчувае плячыма дзясяткі хранічна галодных лісіных, ваўчыных, тыгрыных позіркаў, уладальніцы якіх гатовыя накінуцца на яго, разарваць на часткі. Такога ў яго ніколі не было, ні да, ні пасля, а вы можаце ўявіць сабе гэта. Раптам знаходзіць забыты ў сваёй далоні Танін, так, маскоўскую японку звалі банальна Таня, і добра, што не Эма. Кулончык, што адшпіліўся там, на краі свету, і ў апошнюю хвілю упаў на траву ля ягонае рукі. Ён заціснуў кулончык на час і забыўся, вярнуўся да дзвярэй барака, каб аддаць, і пачуў: «Ну як карэспандэнцік?» А ў адказ салодка руская: «Ох і наеблася я, девкі, ох і наеблася!» Пацягванне ў густой цішы да хрусту ў касцях і зайздрослівыя ўздыхі. Усё, заўтра ў іх не было, больш яны не бачыліся з гейшаю, ён не любіць, калі яго скарыстоўваюць, і кветка кахання для яго завяла, і рай для яго паблякнуў. Бо і сапраўды, паводле ўсіх традыцыяў і ўсходніх, і заходніх, рай — месца для абраных, для чыстых душою ды целам, а гэтыя баракі былі не першаю прыступкаю да раю Буды Аміда, а хутчэй першаю прыступкаю да пекла, мяркуючы па тым, што там адбывалася. Кулончык жа той быў утоплены ім з адплываючага цеплахода Марыя Ульянова на мяжы Шыкатанскай бухты і Ціхага акіяна. Больш яны не бачыліся яшчэ і таму, што пра гэты ваяж на край свету даведаліся ягоныя новыя сябры-армяне і настойліва параілі нават не падыходзіць да тых баракаў, а не тое, што з некім сябраваць. Ага, стоп, далей нельга ісці, пакуль не распавядзецца тут, як пазнаёміўся ён з гэтымі гарачымі хлопцамі і не прагучыць прызнанне ў любові да горнай краіны Арменіі, дзе ён не быў ні разу, але палюбіў і любіць яе пасля кароткай дружбы з 3 братамі, што жылі ў той час і працавалі ўрачамі на краі свету на востраве Шыкатан. З першым з іх, малодшым Вартанам, ён пазнаёміўся на цеплаходзе «Надежда Крупская», на якім плыў і шоў з Карсакава на Кунашыр, але штарміла і Кунашыр не прымаў, бо не меў бухты і іх высадзілі на Шыкатане. Так на Шыкатан яго закінула волею аднаго з 7 няшчасцяў шторму. Такім чынам яны плылі на цеплаходзе, і іхнія каюты былі побач. Пасажыраў няшмат, можна палічыць па пальцах, і ён адразу вылучыў сярод іх для сябе аднаго, такога ж, як і ён, маладога, але чарнявага хлопца, з якім яны пад вечар і пазнаёміліся. Цеплаход быў стары, трафейны, і пасля вячэры, калі пасажыры і вольныя ад вахтаў з каманды сабраліся на культурную праграму ў паўкруглай, пэўна, кают-кампаніі, адзін з афіцэраў, што спяваў пад гітару меладычныя турысцкія песні пра мора, Сахалін ды Курылы, запомніўся прыгожы радок, хоць і дужа прасавецкі, і туруп стаіць у будзёнаўцы вулкана. Між іншым расказаў, амаль па сакрэце, шчыра, як ля вогнішча,
Пра тое, што раней гэты цеплаход называўся Адольф Гітлер, і ёсць яшчэ месцейкі, дзе можна знайсці надпісы па-нямецку, асабліва ў машыннай зале. Належаў Германіі, аднак пасля вайны па перамозе яго з Балтыкі адагналі падалей, на далёкі ўсход, і ён, як яшчэ два такія ж караблі з жаночымі імёнамі, вось ужо 30 гадоў з гакам прасуе Ціхі акіян ад Уладзівастока да Камчаткі і назад з заходам на населеныя Курыльскія астравы ды Сахалін. Цеплаход і цяпер уражвае сваёй велічнасцю, асабліва на рэйдзе побач з рыбацкімі МРС-камі, ды і ўнутры таксама, а даць бы яму рамонт, знішчыць абшарпанасць савецка-адвечную, надраіць медзь ды нікель, кілімаў накласці, якія некалі, пэўна ж, ляжалі паўсюль. І ўявіць цяжка тую прыгажосць. Дарэчы, пра прыгажосць. Дзіўна, але тут на караблі працавалі вельмі прыгожыя людзі. І маракі, той вусатенькі спевачок у кают-кампаніі быў падобны да ад'ютанта яго правасхадзіцельства Саломіна з фільма і адначасова да Лермантава з партрэта ў школьных падручніках. І абслуга, і афіцэры, як на падбор, не кажучы ўжо пра матросаў волатаў, а афіцыянтачкі ў рэстарацыі, ды нават дзяўчаткі-прыбіральшчыцы, такія, што ўпрыгожылі б лепшыя панэлі Масквы, ды што там, найзнакамітыя бардэлі Еўропы і Амерыкі, альбо, ў крайнім выпадку, не горшыя подыумы Парыжа. Асабліва адная, што прыбірала якраз у ягонай каюце. А трэба сказаць, плыў ён у першым класе, і паколькі пасажыраў было ўвогуле мала, адзін у двухмясцовай каюце. Чаму ён згадаў пра бардэлі, як яна паглядзела на яго, хіба на позірк той можна забыцца, калі нагіналася, падмятаючы падлогу, вымятаючы нешта з-пад лаўкі ложка, як бы падкідвалі клубы такія, міжволі падумалася. Была яна трошкі вышэй сярэдняга росту, не зусім мадэльная і даволі худая, якраз такая, якія яму падабаліся. Пры такой фігурцы яна магла б быць і непрыгожаю, аднак вабнаю і жаданаю, але ж яна была прыгожаю, прыгажуняю, сэрца сціскалася, калі вочы гладзілі яе, і думка міжволі пульсавала, колькі ж ты каштуеш. Аказалася такса звычайная, 10 рублёў за раз, незалежна ад таго, колькі доўжыўся працэс. 30 секундаў ці 30 хвілінаў. Пра гэта яму грубавата лёгка сказаў той самы армянін Вартан, у якога яна, можа і расчараваная ягонай нясмеласцю, падмятала падлогу ўслед за ягонай каютай, і з якім у той вечар ён разгаварыўся ў кают-кампаніі, куды пайшоў разбавіць шум, сум пасля штормавага калыхання. Казалі, гэта ў акіяне самы небяспечны час, бо карабель на доўгіх затухаючых хвалях можа разламаць напалам бы запалку. І, дадаў Вартан, дзяўчына была не толькі незабыўна прыгожай, але і, што рэдка бывае, чуйна трапяткой, імгненна загаральнай, не грубай, калі нават балюча, а слабай і ўсё даравальнай, як у жыцці, а не на працы. Але няхай цеплаход плыве, лейтенантик спявае, а нам варта вярнуцца на Шыкатан, дзе ён з братамі-армянамі гуляе ў футбол 2-2. Браты паважаюць яго за менскае «Дынама», леташняга чэмпіёна СССР і сёлетняга яшчэ лідара, за песняроў. Ён паважае іх за Арарат каманду, за Арарат каньяк, за Арарат гару, за тое, што лёс ягонага народа і іхняга дужа падобны ў сваёй трагічнасці ды нягодах, што зыходзілі ад суседзяў. Бо бачыць, што гэта уважлівыя, прыстойна выхаваныя, інтэлігентныя людзі. Гуляюць браты ў футбол добра, лепш за яго, пакрыкваюць, падахвочваюць, калі мяч у ягоных нагах. «Давай, Гурыновіч, Гоцманаў пас, Алейнікаў, бі, бараніся, Зыгмантовіч!» Але ён слабае звяно, і ягоная каманда прайграе.
Потым лазня, а пасля яны разам п'юць прывезены ім делікатэс, сахалінскае не дужа добрае кіславатае піва з агульнасавецкім назовам жыгулёўскае. Хлопцы смакуюць і дзівяцца, як ён здагадаўся ўзяць яго сюды, чуюць пра сябра ўладзю і зноў раяць сцерагчыся баракаў, а калі карціць, калі не імецца, дык можна пазнаёміцца з файнаю, класнаю, сказалі яны, дзеўчынай. Тут жа ёсць. Ён ведаў гэта, чаму і ехаў, але пра тое пазней. Не толькі прастытуткі, тут базуецца на час Пуціны 1,5 будатрадаў, у асноўным з Уладзівастока, але ёсць і з Хабараўска і Благавешчанска, па адным з паўднёва-сахалінска ды Кіева, самыя блізкія тут ягоныя землякі, бо еўрапейцы. Дзяўчаты-студэнтачкі прыйшлі адразу, нібыта пад вакном чакалі, 4 на 4. 3 пастаянныя ды іх сяброўка. Смялей, шапнуў Вартан. Праверана, мінаў няма, яшчэ дзяўчынка, пераканайся. Але ён быў дужа стомленым пераплывам ад Карсакава сюды, нядаўнім шчырым футболам, а галоўнае учарашняй японкаю. Ён хацеў спаць, і нішто яго не цікавіла, тым болей дзяўчо, якое назвалася Надзяю з Уладзівастока. Ён лёг спаць у суседнім пакоі з той самай Надзею, каб толькі не пакрыўдзіць яе, не апусціць у вачах сябровак, бо адзінае, што ў яе было маладосць. Астатняе, пасля цеплаходных прыгажуняў ды японачкі, звычайнае. Расейская дзяўчына з расейскім тварам, прычым усе рысы крыху буйнаватыя, і нос, і вусны, і пашчэнкі, да таго ж з дзіцячымі канапушкамі па шчоках, словам, дзяўчо, якіх шмат, аднак ён не хацеў яе крыўдзіць, яны леглі разам, ён спаў, а яна нешта рабіла, і адкуль ведала. Яна станавілася жанчынаю, бо не працавала, адключалася, спала ў яго толькі галава, якую напаўняў суцэльны туман, і запомненае цеплаходнае пакачванне злівалася з рытмізаваным пагойдваннем ложка. Але што такое армянска-далёка-ўсходняе яны ели падчас вячэры, які такі дадатак у ежу быў падсыпаны, жэньшэнь, выцінка з рагоў марала, штосьці іншае, што замяняла тады слынную цяпер віягру, ён не ведае, гэта так і засталося для яго таямніцаю, толькі Надзя цнатліўка, у апошнім, праўда, ён не змог пераканацца, не спала да раніцы. Ён прачынаўся лежачы на спіне і бачыў яе перад сабою. Ён засынаў і прачынаўся зноў, яна працягвала рабіць тое ж, з чаго пачала. Маладосць, і ёй было цікава, ёй было трэба, а ў яго вочы зліпаліся. Ён спаў і ранкам толькі прыгадаў, які нязручна вузкі быў ложак і як кепска было ляжаць на спіне без падушкі пад вагою. Эх, дзяўчо, дзяўчо, даруй, што ён так бяздарна прыняў дар тваёй нявіннасці. Зрэшты, Уладзівасток партовы горад, і там усе дзяўчаты, запатрабаваныя, глядзяць зялёнымі вачыма, як незанятае таксі. А ён паверыў першаму сустрэчнаму армяніну пра тое, што дзяўчо нявіннае, і не праверыў, а яно ўсю ноч такое вычварала, дзе, скажы, так навучылася губляць нявіннасць, бо з яго памочнік быў ніякі, ён толькі аддаў ёй в арэнду тое адзінае, што заставалася пасля ўсіх перашыванняў ды стомаў баяздольным. І то выключна ён перакананы пад уздзеяннем нейкіх армянскіх сродкаў, што адключаюць адныя рэцэптары і вымушаюць працаваць іншыя. Ён яшчэ памятае, што пачуцці былі абвостраныя, і ён увесь час нешта сніў, звязанае з тым, што адбывалася, але не з той дзяўчынаю, не з Надзею, а з нейкімі іншымі, даўно жаданымі ім і зусім невядомымі, але салодкімі.
З астатняга ж ён памятае, што на шыкатане прабыў 3 дні, і так скончыўся другі, а ў трэці серадольшага брата Вартана, з якім ён гуляў у адной камандзе і які быў галоўным урачом будатрадаўскай зоны, так называлася кіраўніцтва ўсіх будатрадаў, якія варта было б тут назваць рыбатрадамі ці пуцінаатрадамі, бо нічога яны не будавалі, а працавалі на канвееры рыбзавода. Парэзаў нехта з мясцовых, калі так можна назваць тых, хто аднойчы прыехаў на шыкатан і вось ужо каторы год заставаўся зімаваць на востраве пасля сканчэння пуціны. Парэзаў неглыбока і няшмат, левую руку, якой бараніўся да косці, прарваў скуру на жываце і твары, але выпацкаў кроў, кашулю ды джинсы страшна. Старэйшы брат, які працаваў на шыкатане ў бальніцы галоўурачом, наклаў касметычныя швы на руку і твар і сказаў па-руску, каб і ён зразумеў: «Да свадьбы зажывёт». Ляпнуў брата па ляшцы, гергетануў нешта па-свойму, а ён з-за гэтага ў тым ліку ледзь не спазніўся на тутэйшы аўтобус. Карабельчык, які ходзіць раз на тыдзень паміж шыкатанам ды кунашырам, звычайна без раскладу і адчальвае неспадзявана. Яму сказалі, што крыху аціхла мора і, мажліва, цеплаходзік пойдзе сёння ўвечары. Ён занёс на караблік свае рэчы, пасядзеў трохі, капітан задумліва зірнуў на акіян за утульнай шыкатанскай бухтай і няўпэўнена прамовіў: «Можа, і не пойдзем, што табе тут калывацца, пагуляй на развітанне, перад выхадам я дам знак». Капітан аказаўся земляком, беларусам, і ён паверыў яму, пайшоў гуляць па востраве. Пастаяў яшчэ каля помніка рыбакам ці рыбаку, славутым помнікам, бо адзіным тут. Мясцовы скульптар зляпіў рыбака непрапарцыянальна каржакаватым з рознай даўжыні рукамі, і гэта лічылася за файную адметнасць, якую паказвалі з мілым адкрыццём усім. Над помнікам па сопцы гулялі горныя каровы, звычайныя каровы, якія нібы козы лазілі па круталобых пагорках, мяняючы між камення траву на малако. Падышоў да аднаго з кансервавых заводаў, на прычале каля яго выгружалі івасі і сайру. Сайра ляжала нерухома, бліскуча белая, плоская, як лёзы ножоў, а івасі яшчэ скакалі, падалі на пуза, выгіналі свае чорныя спіны і спрабавалі плысці па драўляным насціле, і вочы іх былі поўныя слёз. Ён забрыў цэх, дзе з гэтых сайраў ды івасі, а яшчэ гарбушаў, рабілі кансервы, і прайшоў па ўсім цыкле ад разразання на кавалкі, укладвання ў бляшанкі да прыгатавання ў спецыяльных тэрмапечах. Пры тэмпературы 400 градусаў, злавіўшы ягоны гідлівы позірк на рукавах у карычневай сукравіцы, яму радасна паведамілі, што ўсе мікробы ды зараза пры гэтым гінуць. Потым убачыў афішу, якая клікала ў клуб на сустрэчу з сахалінскімі паэтамі, што прыехалі сюды за гід выступам. Паэты выходзілі па чарзе, іх аб'яўлялі як салідных знакамітасцяў, чыталі нейкую парнаграфію ў сэнсе абракадабру, у сэнсе графаманію, з ахмадулінскім падвываннем, з еўтушэнкаўскай манатоннасцю. Адзін умудрыўся нават чытаць пад гітару, назваўшыся бардам, але зала была поўная і удзячная. Дарэчы, кветак не неслі, і нешта не відаць было нават, каб нехта ў зале трымаў якія-небудзь вяргіні ці настурцыі з гладыёлусамі, хрызантэмамі. Увогуле на востраве удзячныя слухачы паэтам кветак не дарылі, толькі па-вучнёўску зладжана пляскалі ў ладкі, а на галёрках уголас абмяркоўвалі іх мажлівыя мужчынскія якасці, бо на сцэне сярод паэтаў былі адны мужчыны. Колькі іх прачнецца заўтра ў халодным поце, прыціснутымі да сцяны чыімсьці задам гарою, а ў зале выключна жанчыны. «Я б гэтаму віхлястаму дала», казала, не слухаючы вершы, танклява худая кабеціна ў кухвайцы. Нейкі мясцовы лідар ці з-за добра падвешанага языка, ці з-за доўгіх рук з мужчынскімі кулакамі, якія цяжка ляжалі на прыполе. Гля, які шнобель да душы дастане. Яны паэты ябучыя.
Адгукалася з другога краю іншая лідарка, мажная, як Людміла Зыкіна, і ўсе паварочвалі да яе галаву, забываючы пра сцэну. «Мяне адзін усю ноч!» Заўважыла яго пры ўваходзе, ацаніла позіркам на вылёт, і ён не стрываў, сышоў, бо ўжо цямнела на востраве. На прычале пры бухце бачны здалёку мерна папыхваў трубою цеплаходзік, што меўся весці яго на Кунашыр. Мірна спакойна папыхваў, і ён пайшоў у барак да Надзі. Яна спала на другім паверсе нараў пры самым уваходзе, напалову накрытая шэрай у сінія палосы коўдрай. Грудак у яе ляжачай зусім не было, як у хлопчыка, і ў сне сваім была прыгажэйшай, чым у жыцці. Надзя адчула ягоную прысутнасць, расплюшчыла вочы і сарамліва захуталася. Яны пайшлі гуляць па пасёлку, а дакладней шукаць месца, дзе можна было б прыхінуцца, схавацца ад чужога вока, бо дужа гэтага хацелася абаім. Адышліся даволі далёка і толькі пачалі, як раптам загаласіў на ўвесь востраў цеплаходзік. Ён зірнуў на гадзіннік, роўна 10. Час пазначае, падумаў, а Надзька не давала галавы падняць і адумацца. Цеплаходзік раз-пораз выкрыкаваў адзіную літару, якую мог вымавіць. То коротка, то працяжна, то заклікальна пагрозліва, то умольна стомлена. Нешта здарылася, падумаў ён, а потым яго шандарахнула. Гэта ж зямляк яму знак дае: адыходзім. Адплыве зараз, а там усе рэчы і пашпарт. Калі яны прыбеглі да прычала, матросы ўжо аддалі канцы, сцягнулі трап, і яму давялося проста з берага скакаць на палубу. Капітан ківаў галавою з рубкі, маўляў, ай-яй-яй. Надзька плакала на беразе, шчокі яе блішчэлі разоркамі пад цьмяным святлом ліхтара, а ён падумаў: ну хто я табе, што ты плачаш? Нават адрас не ўзяў і не даў. Цеплаходзік адыходзіў задам у цемру мора, нібыта прабачаючыся за яго, а на беразе заставалася дзяўчо, якое, можа, яго і кахала, якое яго, пэўна, шкадавала, альбо шкадавала расстання з ім на гэты момант. Стаяла адна адзіная, самотная птушка з апушчаным крыллем. А праважаюць цеплаходы зусім не так, як цягнікі. А ён радаваўся, што паспеў на рэйс, і сцінаўся ад думкі, што мог не паспець. Фігурка драбнела, ён падняў руку, стоячы на асветленым носе карабля, бо раптам агаломшыла думка, што гэтага мілага, шчырага чалавечка, што падзяліўся з ім цяплом, ён больш ніколі ў жыцці не ўбачыць. На шыкатане, пры моцным жаданні яшчэ, мажліва, калі-небудзь і зможа пабыць, а з ёю ніколі. Караблік абмінуў скалу, выйшаў у адкрыты акіян, і ён шпурлянуў у блізкую ваду бязважкі кулончык гейшы і пабрыў уніз у цеснае памяшканне, як ні дзіўна, амаль запоўненае шчаслівымі пасажырамі, вырваліся, што сядзелі шчыльна, як у турэмным ізалятары на нарах, заклапочана сонныя. Нехта спытаў, колькі будзем плыць. Хтосьці адказаў, калі ўсё добра, гадзіна ў 3. Дык пасплю. Ага, калі нутро тваё не выверне. Цеплаходзік забіраў ад берага ўсё глыбей і глыбей у адкрыты акіян, і яго ўжо заўважна кідала на хвалях. Гушкала бы на вялізных арэлях, позіркі людзей, не прывыклых да балтанкі, мутнелі і блукалі па шэрых сценах у жаданні зачапіцца хоць за што-небудзь, скулы сціскаліся, твары суровілі, у напоўненым целамі пакойчыку з невысокай столлю рабілася душна. Ён не ведае, як на іншых, а на яго ціснула замкнёная прастора гэтае цёмнае, цьмяна-шэрае каюткі, напоўненай затхлым пахам поту людзей.
Яму яна здавалася мячыкам, які гайдаецца на хвалях, а яны ў гэтым мячыку бязвольныя, і няма ў іх мажлівасці паўплываць неяк, каб плыў ён хутчэй і плыў да мэты, прычым у любы момант гэты мячык можа лопнуць, і яны высыплюцца з яго ў халодную восеньскую ваду, у яшчэ большую цемру ды холад. Недзе ж і цяпер у гэты час там плаваюць людзі, жах. Ён ужо меў вопыт плавання на прыблізна такім жа маленькім карабліку, які матросы любоўна называлі МРС-ка, скарочана ад малы рыбалавецкі сейнер. Яны выйшлі тады з невельскага порта пад вечар і адразу трапілі ў шторм, невялікі, 3-4 балы, але гэтага хапіла, каб праз пару гадзінаў укласці яго ў ложак. Узбунтавалася нутро, загула, стала вялізнаю бы шар зямны галава, куды там арэлі ў парку чалюскінцаў. Ён паспеў яшчэ выйсці на начную палубу. МРС-ка моўчкі, рухавік спынены, стаяла над знойдзеным лётчыкамі ўдзень і пацверджаным эхалотам гадзіну таму касяком Івасі. Гарэлі ўсе лямпы, каб прывабіць рыбу, і ён дзівіўся, якое прыгожае мора. Такое бачыў хіба на карцінах Айвазоўскага, хвалі, як намаляваныя густымі алейнымі фарбамі, цёмна-зялёныя, тугія, рэзаць можна. Здаецца, стаў бы на іх і пайшоў, нібы па барханах. Кырлі гойдаюцца, на хвалях паважна, быццам паплаўкі, лёгка ўзлятаюць і знікаюць у цемры, а потым каменем падаюць уніз і вынырваюць серабрыста-чорнымі рыбінамі ў дзюбах. Гэта вакол сейнера са святлом пачалі збірацца Івасі, і самыя дапытлівыя ды цікаўныя з іх разведчыкі змейкаю набліжаюцца да паверхні, пачынаюць вынырваць, выскокваць. Рыбакі падрыхтавалі і скінулі на ваду плотик з моцнаю лямпаю, патушылі ўсе агні на сваім сейнеры, плотик павольна адплываў у цемру, ён згадвае тое мора. Яму здавалася яно тады і страшным, і прыгожым адначасова, як і цяпер, страшным увогуле, але не страшным у прынцыпе. Пакуль пад нагамі ў яго была палуба карабля, хай хісткая, хай імкнулася яна выслізнуць з-пад ног, скінуць яго з сябе, як наравісты конь неспрактыкаванага вершніка, але ж не скідвала. Замкнутая шчыльнай цемрай прастора таксама не палохала сваёй бяскрайнасцю і нябачнасцю цвёрдага берага. І тады зусім не думалася, што пад нагамі цяпер кіламетры глыбіні. Яго знайшоў між пасажыраў капітан Беларус, аддаў сакваяж з рэчамі, паўшчуваў: «Дзе ты быў, гудок азіб цябе клікаць, каб не зямеля, пакінулі б. А колькі яшчэ плыць, нутро бунтуе. Хутка дойдзем. На рэйдзе вас выкінем і назад, у паўднёва-Курыльску няма бухты, каб схавацца, порта няма». А ён падумаў, якое гэта шчасце для абарыгенаў, калі прыходзіць карабель, з чым гэта параўнаць на вялікай зямлі, на мацерыку, хай сабе і ў самай глухой вёсацы, куды раз на тыдзень заязджае рэйсавы аўтобус, альбо не заязджае ніколі. І там не адчуваецца гэтая адрэзанасць ад усяго свету. Прыход цеплахода на востраў можна будзе хіба параўнаць з радасцю каланістаў па набліжэнні зоркалёта дзе-небудзь на Марсе ці якім-небудзь Альдебаране праз 100-другую гадоў, але не з нейкаю іншаю падзеяю сёння на зямлі. Людзям, якія жывуць не на далёкім востраве, не дадзена зразумець радасць чаканыя сустрэчы і горыч расстання. І адзінота ў глухой палескай вёсацы, хай адрэзаная ад цывілізаванага свету рачулкаю без мосту, без броду альбо непраходным балотам, непараўнальная з адзінотаю на востраве пасярод бязмежнага акіяна. І як ён мог адважыцца на такое падарожжа, што яго паклікала? Адкуль у яго, жыхара краіны, якая сталага выхаду да мора і марацка-рыбацкіх традыцыяў можна лічыць нямела, цяга да нязведанага і жаданне спазнаць нешта новае?
Чаму не было гэтага ў ягоных суайчыннікаў, якія ніколі не нападалі на чужыя землі, не імкнуліся захапіць іх, а толькі абаранялі сваё, толькі абараняліся і, адбіўшыся ад ворага, наладжвалі пагоню, прымацоўвалі тарчу да варотаў варожыя сталіцы, але не захоплівалі яе, не далучалі чужыя землі да сваіх, а вярталіся дамоў. Чаму? Потым, значна пазней, у Швецыі ён зразумеў розніцу паміж шведамі, вечнымі варагамі, якія шукалі сабе шчасця на землях за морам, і беларусамі, якія адно сядзелі дома. Розніцу тую, дакладней імкненне шведаў спазнаць, адкрыць, заваяваць іншыя краі, гісторыкі тлумачаць так. Швецыя на той час была перанаселеная і не магла пракарміць усіх. Вось бацькі, пакідаючы спадчыну старэйшаму сыну, і выпраўлялі малодшых з дому, а тыя, не знаходзячы прытулку на радзіме, плылі за мора. Праз гэтую праблему недахопу ўрадлівай зямлі прайшлі ўсе народы ў пэўны час, але ж беларусы не ішлі некуды, а сядзелі ў сваіх балотах. Во-во, якраз у прыродзе, у тым, што нас акаляе, і ёсць розніца між беларусамі ды шведамі. Спачатку ў Швецыі ён здзівіўся, наколькі тут падобныя да беларускіх людзі і падобны ландшафт, тыя ж бярозкі ды хвойкі, узгоркі ды раўніны, але аснова якая. У беларусаў пясочак, балота, а ў шведаў скала. Ці трэба далей тлумачыць пра стрыжань народа, пра мяккасць беларусаў, славутую талерантнасць, якая імкнецца хоць бы захаваць тое, што маеш, і пра імкненне шведаў да новага. Аднак Швецыя далёка, а зусім побач цяпер Японія, менш за паўсотні кіламетраў па вадзе, і таму так і хочацца сказаць, што, як гэта не парадаксальна гучыць, найбольш блізкі па менталітэце да беларусаў народ японцы. Зрэшты, дакладней, будзе гучаць, што беларусы з усіх славянаў ці еўрапейцаў найбольш блізкія да японцаў. З тою толькі розніцаю, што японцам, як і беларусы кансерватарам па натуры, пашанцавала жыць і развівацца ў герметычным свеце, на асобным востраве, дзякуючы чаму яны змаглі захаваць сваё, захаваць сябе, свае традыцыі, і далося ім гэта лягчэй, чым беларусам, бо беларусы маюць вакол сябе настырных суседзяў. А таму японцы ёсць тое, кім маглі б стаць беларусы, каб жылі на асобным востраве, а беларусы ёсць тое, кім маглі б стаць на мацерыку японцы, калі б мелі такіх суседзяў, якіх маюць беларусы. А да Японіі яму цяпер так блізка, што, здаецца, руку працягнеш у цемру і намацаеш скалу, японскую бутыніну на беразе, твар японца, што выйшаў папаліць люльку, цыгарэту перад сном і пазірае ў бок курылаў. Японцы паўднёвыя людзі, іх цягнула яшчэ далей на поўдзень, і ў гэтым была іх памылка. Яны не пайшлі адразу, не чакаючы расейцаў на поўнач, бо ім да пары да часу хапала свайго. А пра будучыню яны не думалі, як і беларусы. І што яго, дурня, пацягнула на гэтыя курылы, чаго ён не бачыў на тым кунашыры, які ён кунашыр на сам справе? Тлум, святло адзінкавых берагавых ліхтароў на тлустых, сіня-чорных, а пад святлом зялёных хвалях. Ноч, 3 гадзіны ночы, час тыгра. Яны выгружаюцца з теплаходзіка на платформу, так называецца штосьці кшталту парома з буксірам, якая сустрэла іх за 100 метраў ад берага. Ён прыгадаў старажытную мудрасць, спачатку прыдуманую ім самім, а потым вычытаную ў кагосьці з класікаў, якая сведчыць: адзінае, што належыць нам на гэтай зямлі, гэта не нейкія рэчы, а толькі нашыя думкі, з якімі мы прыходзім сюды, якія нараджаем і множым тут, і з якімі паміраем, і таму дастаў свой любімы сцізорык і падараваў яго капітану-земляку. То быў знакаміты швейцарскі дарагі ножык з больш чым 20 прадметамі, у тым ліку і нажнічкамі, якімі ён параіў капітану падстрыгаць свае мулявінскія вусы.
А потым і яго падхапіла і панесла на сабе усеагульная ўзрушанасць, узбуджанасць, радасная мітусня тых, хто сустракаў, што прыйшла на змену стоме і тупой абыякавасці прыбылых. На беразе раптам усе прачнуліся і некуды пабеглі, пачалі караскацца па крутой сцяжыне проста ў неба на высокі ўзгорак перад вачыма. Ён пачуў: у гасцініцу месца ўсім не хопіць. Пабег таксама, пашкробся ўслед за іншымі на гару, уляцеў у двухпавярховы драўляны будыначак з непрыкрытай бельмаватай лямпачкай над уваходам. Адзіная пляма святла ў гэты час на востраве. Адміністратарка хутка прыняла, рассяліла ўсіх. Каго на ложак, каго на раскладушку, а апошніх проста на падлогу. Тут так прынята, тут усе свае, тут іншыя патрабаванні да ўласна гасціннасці. Ён адразу прылёг, яму невыносна хочацца спаць, вочы зліпаюцца, і ён засынае, закалыханы акіянам. Ложак гойдаецца пад ім, нібыта ён яшчэ плыве, камяк сліны стаіць у горле, галава мутная. І прачынаецца ранкам у тым жа гармідары, нагу няма куды паставіць ад целаў, прачынаецца гэтакі ж сонны, нявыспаны. Сонце свеціць проста ў вокны і знаходзіцца якраз на ўзроўні вокнаў. Такога ў Беларусі не ўбачыш. Сонце вялізнае, чырвонае, як на японскім сцягу, ужо гарачае, але яшчэ не сляпучае. Пакой поўны мужчынаў. Нехта прачнуўся і лыпае неўзразумела, як і ён. Нехта яшчэ храпе ва ўсю моц. У пакоі душна, млосна быў парылцы. Ён уяўляе, які тут смурод стаіць для свежага чалавека з вуліцы, і моўчкі, ціхенька, як між магілаў, толькі б не наступіць, прабіраецца да дзвярэй, яго яшчэ трохі кідае ў бакі, рэшткі качкі, нібыта ідзе ён не па цвёрдай зямлі, а па палубе. І уявіць сабе, што гэта не востраў, а проста вялізны карабель, той самы каўчэг, зусім не цяжка, бо ў вакне, як у ілюмінатары, пад сонцам толькі мора да самага небасхілу. Хвалі набягаюць, лускоя грамаднага дракона блішчаць, мкнуцца да вострава, адважна кідаюцца на бераг, каб размыць яго, змыць і запанаваць аднаасобна. Ён пераканаўся, што гэта рэальна, калі выйшаў з гатэля і прайшоўся па паўднёва-Курыльску. На краі горада, паблізу знакамітага чортавага пальца, ён убачыў акіян адразу з двух бакоў і раздзяляла ваду ад вады палоска зямлі менш за кіламетр. Здаецца, яшчэ трошкі і суша размыецца, тады Кунашыр ператворыцца ў два астраўкі. І гэта ў самым цэнтры ці не самага вялікага Курыльскага вострава, побач з дамамі. Не, гэта не дамы, гэта драўляныя двух- і аднапавярховыя баракі. Усё тут казала пра іх часовасць, пра тое, што прысутнасць гэтых людзей тут часовая, што не жыць сюды яны прыехалі, не абжываць і абжывацца, а зарабіць грошай і з'ехаць на мацярык. Дарэчы, гэтая часовасць рускіх, якая тут адчуваецца асабліва, ёсць і не галоўная іхняя рыса і, адпаведна, галоўная бяда. Яны паўсюль адчуваюць сябе часовымі, яны нідзе не гаспадары, нават у сябе дома, яны ўсюды прыезджыя і заўсёды паглядаюць на суседа, які жыве лепш, не з думкаю зрабіць гэтак у сябе, а адабраць ды падзяліць. Аднак, нягледзячы на блізкасць акіяну, Кунашыр не здаваўся маленькім востравам, ды ён і не быў маленькім. Жыццё тут ішло хутчэй, чым на Шыкатане, людзей было значна больш і, галоўнае, такіх, што завербаваліся і жылі да пенсіі больш-менш стала. Кунашыр і быў мэтаю ягоныя вандроўкі, бо тут меўся саўгас, пра які ў савецкім Сахаліне не пісалі ўжо гадоў 10, а таму, паблукаўшы трохі па востраве, ён пайшоў да канторы дырэкцыі саўгаса. Але ён спыніўся, бо зусім збіўся на бытапісальніцтва і забыўся на мэту сваю, зусім стаў журналістам і забыўся пра мэту сваю.
Чукчам стаў, які спявае пра тое, што бачыць, і забыўся пра мэту сваю. Аднак жа Чукча пра мэту не забывае, спявае, ды патроху едзе туды, куды яму трэба. А ён, куды ж мне плыць? Ён прыплыў на Кунашыр, дзе некалі ў 40-выя гады ледзь не загінуў падчас цунамі і вывяржэння вулкана дзядзька Володя, брат мамы. Дядька вярнуўся дамоў у Беларусь інвалідам, але і года не пабыў у галоднай, спаленай немцамі і яшчэ не адбудаванай вёсцы, забраў яго назад Сахалін. Абжыўся ён там, сястру і брата малодшых пераманіў і ўтварыў на востраве калонію ягонай радзіны. Тут, на Кунашыры, на самым поўдні яго, куды ён абавязкова з'ездзіць крыху пазней, у 50-х служыў Васіль Быкаў, тады яшчэ нават не пачынаючы пісьменнік, а проста лейтэнант савецкай арміі, які, дарэчы, так і не напісаў ні радка пра Кунашыр, пра Курылы, толькі згадаў іх у сваіх успамінах «Доўгая дарога дадому», затое шмат напісаў пра партызанаў, дзе ні дня не быў. Пэўна, у кожнага так, цяжка пісаць пра тое, што добра ведаеш, і лёгка пра тое, чаго зусім не ведаеш. Мажліва, ягоныя землякі праз дзясяткі гадоў наладзяць сюды паломніцтва, як цяперака робяць гэта японцы. Падыходзяць яны да сваіх былых котлішчаў, пазнаюць іх. Нічога, амаль нічога не змянілася за 40, ужо 60 гадоў савецка-расейскага панавання, хіба толькі хаты. Фанзы, на кітайскі манер называюць іх тут, пастарэлі, пашарэлі, спарахнелі ад часу, але яшчэ трымаюцца, стаяць, і ў іх жывуць людзі, часовыя, заўсёды часовыя людзі, якія і дошкі не прыбілі, каб падтрымаць дамок, бо не іх ён, а нічый. Дзяржаўная кватэра. Плачуць японцы на родных селішчах, толькі зямля гэтая ўжо не іхняя, і няма надзеі, што іхняю будзе. Можна толькі радавацца, што жывымі засталіся, не згнілі недзе пасля вайны ў лагерах, што не звядзецца іхні род, і, можа, некалі ўсё ж вернецца сюды. Хай не як гаспадар, а спачатку як проста уласнік-камерсант, але вернецца. Расейцам жа няма куды вяртацца, бо ўсюды ў іх такая ж радзіма. Яны ўсюды, дзе былі, ёсць, і ўсюды, дзе ёсць гаспадары, хоць такімі сябе не адчуваюць, а толькі лічаць, бо ўсё засціць ім іхняя часовасць усюды. Адзінае, што змаглі яны прыўнесці на гэты востраў, сацыялізм ды наглядную агітацыю. І тут, непадалёку ад саўгаснай канторы, стаіць лозунг, вялізнымі літарамі напісана лесвічкай пад Маяковскага: «Пятилетний план нам отчизною дан, чтобы уровень жизни нашей повысить, с честью выполнить этот план от любого из нас зависит». «Повысить зависит» — рыфма і сапраўды вартая Маяковскага. Мажліва, зрэшты, гэта таксама паэтавая агітка з вокна ў росту, якую ён проста не ведае. А ўвогуле каля канторы ўсё як на мацерыку, як і ў Беларусі. Шчыт сацабавязательствамі надаіць, атрымаць, павысіць. І перадавікі глядзяць з партрэтаў гэтаксама бадзёра, з вымучанымі усмешкамі. Распространение наше по планете особенно заметно вдалеке. Калі ён ехаў на Сахалін, сябар Сашка, аднакурснік фотожурналіст, папрасіў: «Там Японія пад бокам, апаратуры іхняй мусіць поўна, напішы, калі ўбачыш, я грошы дашлю». Па сваёй наіўнасці ў першы ж выхадны ён пайшоў у мясцовую краму са шматабяцальнай шыльдай «Авто-мото велафота». Там жа ён пачуў працяг назвы «Ебля, гребля і ахота». Крама была пустою, нават фіксаж дэфіцыт. За 5 месяцаў на Сахаліне ён шмат чаго пабачыў, у тым ліку і самую Японію на адлегласці выцягнутай рукі. Разганіся добра і пераскочыш.
Не бачыў толькі новых японскіх рэчаў, хіба што выкінутыя прыбоем на бераг японскія кавалкі сеткі, паплаўкі, прыгожыя пляшачкі, стракатыя абгорткі ды проста карабельнае смецце. Цётка ягоная, узнагароджаная за самаадданую і ударную працу турыстычнаю пуцёўкаю, з паўднёва-сахалінска лятала ў Японію праз Маскву. Хоць тут плыць пару гадзінаў, і рэчы з Японіі на Сахалін, відаць, таксама ішлі праз Маскву і асядалі там, асядалі. Так і не пабачыў ён тады ні на Сахаліне, ні на Курылах ніводнае ўласна японскае рэчы, затое бачыў і еў хойніцкую салянку, бярозаўскую тушонку, рагачоўскую згушчонку, страшнейшы дэфіцыт на Беларусі. Адзінае, што ён убачыў японскае на Курылах, гэта набор разнакаліберных, разнаколерных, разнаформеных пляшачак, з-пад лекаў, парфумы, напояў, сабраных любоўна жаночаю рукою сакратаркі, пэўна ж на ўзбярэжжы, і выстаўленых на вакне ў канторы Саўгаса заместа вазонаў альбо кактусаў. А яшчэ адную пазнаку блізкае Японіі ён пабачыў увечары, калі пайшоў у госці да земляка, другога сакратара райкама партыі, якому ўласна і вёз памідоры ды піва. І той уключыў тэлевізар, па ім ішло дзясятак японскіх праграмаў і толькі адная савецкая, а на поўдні ў 10 кіламетрах ад Хаккайда у Галаўніной Дубасекава увогуле ніводная савецкая, бо сопка перакрывала адзіную спадарожнікавую праграму. І глядзеў ён разам з партсакратаром ніколі раней не бачаныя баевікі з забароненым тады ў СССР каратэ. Такія скачкі, удары, божа ж мой, ды яшчэ ў колеры, хай і кепскім. Карацей, растляваў яго даўно растлелы сакратар райкома родам з Віцебшчыны, але зайшоў ён у кантору, дырэктар, як заўсёды, заняты, планёрка. О, гэтае салодкае слова планёрка дробных вясковых начальнікаў узроўню дырэктара Саўгаса, яно заўсёды натхняла на крык і гвалт, асабліва селектарная. Бо надавала ім значнасці, бо пацвярджала ісціну, без іх ні адныя вілы гною не будуць выкінутыя з хлява, ні адно зярнятка не ўпадзе ў глебу. Быў у яго на Сахаліне адзін удзел у такой вось планёрцы. Ён зайшоў у кантору, дырэктар кіўнуў яму галавою: «Сядай». Што ён чужы, дырэктар, вядома, ведаў, але падумаў, што ён на працу прыехаў уладкоўвацца. Якраз чакалі вет урача і працягваў яшчэ больш строга, каб пакрасавацца, но ён і пачуў всю праўду пра Саўгас. Пра 2 дзясяткі здохлых учора ад бяскорміцы цялятаў, пра тоны угарэлага, сапрэлага, бо ў пару незабранага з лугу сена і гэтак далей. Дырэктар, калі даведаўся, што ён журналіст і прыехаў па крытыку, за галаву схапіўся, за сэрца, за задніцу. І потым 3 дні паказваў яму крытыку ў мясцовым леспрамгасе, у недалёкім рыбгасе, урэшце паказаў узведзены год таму сярод лесу пасёлак. 4 3-5павярховых будынкаў, пабудаваных цалкам, з вокнамі, дзвярыма, але не заселеных. Бо жыць у іх было немагчыма, не падвялі каналізацыю, і цяпер падгатовыя не падвядзеш, не падлезеш. Па сваёй наіўнасці ён і напісаў так, як ёсць. Артыкул той нарабіў шуму, ні адзін вялікі начальнік зляцеў, па цяперашнім часе і забіць яго за тое маглі, а тады праехалі. Але якая метафора атрымліваецца, гэты пасёлак пасярод сахалінскай тайгі, узведзены на дзяржаўныя грошы як дапамога пацярпелым ад нядаўна прашумелага над востравам тайфуну Філіпс. Рэйкі, пакручаныя неўтаймоўнай сілай, яшчэ помнікамі ляжалі ўздоўж чыгункі. Метафора на ўсю савецкую краіну. Пацёмкінскія вёскі будаваліся не ўсур'ёз, а каб толькі пыл пусціць у вочы, а гэта навошта?
дзе пераблыталі базісы надбудову, дзе свядомасць вызначала быццё, хоць было наадварот, дзе вернасць і адданасць ідэалам замянялі прафесіяналізм і адукацыю, дзе цэлая краіна ад Буга да Курылаў будавалася не дзеля таго, каб у ёй жыць, не для сябе, а для будучых пакаленняў. Мы адпакутвалі, дык мо дзеці нашыя хоць пажывуць як людзі, што будуць жыць пры камунізме. Уся краіна, 6-я частка планеты Зямля была такою, ці не таму так лёгка развалілася. Яны з сябрам пераканаліся ў гэтым, калі праехалі потым на цягніку ад Уладзівастока да Менска і ўсюды бачылі рэзрух, тады гэта называлася безгаспадарчасць, ды голад. Так, ужо на пачатку 80-х ад ваколіцаў Масквы па ўсёй Сібіры ажно да Сахаліна прадукты былі па талонах і картках, як хутка забываецца кепскае. П'янства ды крымінал, дзяржава-зона з зэкаўскімі правіламі, дзяржава-сметнік, па якім з краю ў край у пошуках дзе лепш, каму в СССР жыць добра, блукаюць бамжы-грамадзяне, і над якім гучаць бравурныя маршы і заклінанні чарговага вождя пра тое, як, хорошо в стране советской жыць, у што зэкам ды бамжам верыцца да слёз шчасця ў чырвоных ад горкіх слёз вачах, і гэта ўжо не метафора, а чыстая праўда. А той дырэктар здрейфіў па сваёй маладосці, быў ён ненамнога старэйшы за журналіста і знайшоў ім удзячнага слухача. 3 дні дырэктар амаль не змаўкаў, усё хацеў здавацца лепшым, чым ёсць, а ён і быў лепшым, і распавёў яму столькі цікавых рэчаў, што хапіла б на 10 раманаў. Дырэктар скончыў Благавешчынскі сельгасінстытут, добра граў на гітары і быў адчувалася там душою факультэта, пры гэтым неўтаймаваным, неўтаймоўным выдумшчыкам і рызыкантам. Жыццё на Амуры, які быў мяжою з Кітаем, тады і там ворагам нумар 1, пакідала месца і сур'ёзнаму, і жарту, чаго варты іх музычны налёт на суседскі памежны гарадок Хэйхэ, падабралі на сінтэзатары гук бамбардзіроўшчыкаў і накіравалі ўзмацняльнікі на Кітай, перапалоху было. І што яго толькі з прыгажуняю жонкаю занесла ў глухамань і па сахалінскіх мерках у Саўгас-Зара за Паранайскам. Але Сахалін Сахалінам, а на Курылы ён прыехаў не крытыку шукаць і не нерваваць людзей, хай хоць са стратамі ды працуюць, час займаюць, прысутнасць пазначаюць. Сказаў яму загадчык аддзела, а тут і сапраўды агульнасавецкая сельская гаспадарка працавала на страты, дагэтуль незразумела, чаму на кунашыры садзілі бульбу, жыта, як недзе пад Менскам, і чаму не было ніводнай цяпліцы. Ён і сказаў спацела збялеламу курыльскаму дырэктару, які на планёрцы таксама паўтарыў сітуацыю, выдаў апошнія навіны, якія ў сельскай гаспадарцы заўсёды кепскія. Адразу, што прыехаў, каб пісаць пра іх штодзённы подзвіг, супакоіў, аднак дырэктар усё ніяк не мог устаць за стала і не мог спыніцца пагладжваць сваю змакрэлую лысіну. «Ёмаць!» – сказаў ён нарэшце. «Дык ты журналіст, а я думаў, нехта з новых пагранцоў па гражданцы прыйшоў дапамогі якой прасіць. Ну нічога, мы табе знойдзем і герояў, і подзвігі, тут і беларусы ў нас ёсць, беларусачкі. Напиши про передовую свинарку Галину Степанцову, орденоносец, понимаешь, золотый человек. Давай проведу на ферму, яна якраз там. Возьмешь, так сказать, живый материал». Свінаферма была недалёка, адзін нядоўгі драўляны хлеў, перабудаваны з нейкай японскай будыніны, і паколькі з японскай, дык яўна не з царквы, як было прынята на мацерыку адсюль і аж да Беларусі. Дырэктар крутнуўся, зрабіў за ягонаю спінай нейкі знак свінарцы, і ён зразумеў тое па ейным на момант разгубленым твары і знік, а яны засталіся ўдвух з Галінай Степанцовай, у хляве, у якім было парна і пахла Беларуссю. Галіна Степанцова працавала адна.
Даглядала дзясяткі 3-4 свіней. Яна дарабіла нешта пачатае і запрасіла сесці на буйную, каленістую, як бамбук, жоўтую салому. Адкуль тут такая салома? Ці не з мацерыка? Няўжо на самалёце везлі? Пакуль яна працавала, ён назіраў за ёю, і яму падалося, што ад гэтае жанчыны, апранутай у старую, пацёртую, але акуратна зацыраваную кухвайку, ішла нейкая незвычайная энергія, нібыта як ад маці, добрая, пяшчотная, ласкавая, што агортвала яго, ахінала і нават затуманьвала, мо то было цяпло хлява і супакойвала. Хаця не, супакойвала адныя пачуцці і абуджала іншыя. І не дзіва, падумаў ён, гледзячы на дасканалы тварык 30гадовай жанчыны, якая ласкава чухала за вухам маладзенькага падсвінка і прыгаворвала: «Ёська, Ёська». Згадалася, не называйце свіней чалавечымі імёнамі, называйце Васька, Мішка. Жанчына нагнулася. Не, гэта і сапраўды атмасфера ў хляве была нейкая ненармальная, якая рабіла прыгожае прыгажэйшым. Зрэшты не, жанчына і праўда была гожаю. А тут на востраве у гэтым свінарніку і ўвогуле красуняю. Бо хто ж мог падумаць, што тут можна сустрэць такую прыгажосць? Фігура была зграбнаю, само сабою, але бачыў ён толькі твар, пасмачку змакрэлых валасоў, што выбілася з-пад хусткі. Жанчына адкінула яе тым імклівым рухам, якім могуць рабіць гэта толькі вясковыя какеткі, і уважліва, смела, з выклікам угледзелася ў яго. Яе ніколькі не ўсхвалявала, што ён журналіст, але яе праняло наскрозь, калі яна даведалася, што ён з Беларусі. Яна страсянулася, вочы яе шырока расплюшчыліся бы ад болю, быццам нехта ўкалоў яе проста ў сэрца. «Господі!» — шапнула яна міжволі і пахарашэла яшчэ больш. «Господі!» І спахмурнела раптоўна, нібы ў хляве выключылі святло. Зямляк, зямляк. А яе на гэты востраў прывёз муж 7 гадоў таму, прывёз і кінуў, знайшоў сабе бабу на Сахаліне, і яна з 2 маленькімі засталася адна, і цяпер ні выехаць адсюль, ні тут жыць. Яны размаўлялі, ён пытаўся, яна адказвала, але ён бачыў, як свяціліся ейныя вочы незвычайнай радасцю і удзячнасцю і жаданнем аддаць нечаканаму земляку ўсё, што ёсць у яе, за радасць сустрэчы, за згадку пра родны край, а вакол блізкія драўляныя сцены, жоўтая салома, залатая, пахкая. У яе, вядома, ёсць мужчына, мажліва, той самы дырэктар, звычайная справа. Такія кіраўнічкі пеўні ніводнай спадніцы ў сваім маёнтку не прапускаюць, а можа, рыбак, які часта ад'язджае на некалькі тыдняў, а то і месяцаў у мора. Вось і цяпер яго няма побач. А жанчыны дзеля таго і створаныя, каб верна чакаць і аддана здраджваць, чакаць і здраджваць, чакаць і здраджваць. А мужчыны прыходзіць і сыходзіць, прыходзіць і сыходзіць. І адкуль тут столькі саломы? Паспеў падумаць ён, ныраючы ў яміну свядомасці. О! Шаптала жанчына, разглядваючы і гладзячы яго, а ён падумаў, што гэта і ёсць чыстая жаночая павага, бо бачыла яна шмат, гладзіла і гладзіла, нібыта забыўшы пра яго самога, і ўсё паўтарала: «Зямляк, зямляк, землячок». Пацалавала, і яна была файнаю, дужа файнаю, і зусім яшчэ не старою, хай на 10 гадоў старэйшаю за яго, па гадох на 10, а па жыццёвым вопыце і па перажытым яна была яму бабулею, і ён адчуў тое.
Ён бачыў перад сабою, пад сабою яе твар, слёзы ў вачах, шчасце, страсць сапраўдную, нічым не прыхмараную, не прыхаваную, самую, што ні на ёсць шчырую любоў да яго. Так, любоў, а не каханне, любоў, як да упадабанай рэчы, да любімай цацкі. Каханне гэта іншае, тут была любоў. Былі любошчы, але нават не секс, бо яна аддзячвала яму за тое, што ён ёсць, што ён тут, нічога за гэта не патрабуючы, дзячыла тым адзіным, што мела. А ён, што рабіў ён, на што спакусіўся, няма апраўдання. Дарэчы, ён потым так пра яе нічога і не напісаў, бо яму ўвесь час перашкаджалі пісаць ейныя вочы, што пазіралі на яго з чыстага аркуша паперы. Дзе яна цяпер, тая беларусачка, якая потым падзялілася апошнюю мараю ў сваім жыцці вярнуцца дамоў на Случчыну? Ці вярнулася, ці паспела да развалу Саюза. Тады ў шчырым, неастылым запале яму хацелася дапамагчы ёй, душу аддаць, а праз дзень, праз два ўсё забылася, прытушылася іншымі ўражаннямі, ды і што ён мог, студэнцік-землячок, хіба толькі падзяліцца цяплом ды спагадаю. Ён напісаў тады нарыс пра даярку-армянку, пра якую згадваецца толькі, што яна армянка і што гутарылі яны ў яе дужа бедным, але да зіхаты чыстым доме, за сталом без абруса. Хата не дзялілася на пакоі, і ў ёй спрэс стаялі ложкі. Сям'я была па-армянску вялікаю. 7 ці 8 дзяцей, якія якраз прыйшлі са школы, аднак не мітусіліся вакол, пакуль яны гутарылі. Ён іх увогуле не бачыў і не чуў, хоць яны былі ў тым самым адзіным пакоі, у якім не было ні тэлевізара, ні лядоўні, ні нават радыё. Першабытна-абшчынны лад, натуральная гаспадарка. Звалі армянку, здаецца, Сертуш, і яна недалюблівала тую беларуску за вольныя паводзіны, а яго ўспрымала і прымала толькі як карэспандэнта, якому неахвотна адназначна адказвала на пытанні «так альбо не». Гутарка была прыблізна такою: «Колькі ў вас дзяцей? А? 5? Не. 7? Не. 8? Так. Але даруйце, ці не занадта захапіўся ён прыгодамі, якія па сутнасці прыгодамі не з'яўляюцца, ды і не былі. Навошта яго раптам пацягнула на шчырасць, якая на справе не шчырасць, а нібыта пахвальба, і месца ёй не павінна быць ні ў жыцці, ні ў лазні, а не тое, што на паперы. Можна дараваць яе хіба пры адной умове, што потым у тэксце яна не застанецца, бо вяртацца цяпер трэба ледзь не ў самы пачатак, да тых развагаў пра рай на зямлі, якія павялі яго да казармаў інтэрнатаў на шыкатане, да таго, што на той момант было шчасцем, а на сённяшні розум да прамой лініі з спрошчаным доступам да нібыта забароненага і недзе на мацерыку сарамлівага. Таго, што на зямлі дадзена чалавеку не столькі дзеля насалоды, колькі дзеля працягу роду, што падабаецца ўсім, але чаго трэба саромецца, ці рабіць выгляд, што саромейся, ад чаго трэба адмаўляцца і што там, на астравах, набывае сваё першапачатковае значэнне. Бо там у чалавека адабранае ўсё і пакінутае дзеля атрымання шчасця толькі гэта, дадзенае яму Богам. Так, Богам, а не д'яблам, бо калі ствараў Бог чалавека, мужчыну, а потым і жанчыну, дык ці толькі дзеля выканання фізіялагічных патрэбаў утвараў ён пэўныя органы. Калі б толькі дзеля таго, дык ці трэба было выдумляць гэткія складанасці і супрацьлеглыя рознасці, якія так заманліва падыходзяць адно да аднога, так проста спалучаюцца, спарваюцца. Зрэшты, першыя людзі, мяркуючы па Бібліі, перадумалі Бога і адразу прымянілі тыя органы па прызначэнні, каб атрымаць асалоду.
Ведаў, дакладна ведаў Бог, калі ляпіў іх, што з гэтага атрымаецца, а значыць, справакаваў Адама з Еваю і потым у пакаранне выгнаў іх з раю, як бацькі высяляюць дзетак са сваіх кватэраў. Цесна стала, і цяпер усё жыццё мы вымушаныя грашыць і каяцца, існаванне нашае завязваецца ў граху, і жыццё праходзіць пад ягоным знакам. Няважна, простыя мы людзі ці служкі гасподнія. Да такой ступені грэшныя мы, што нават думкі пра спарванне ёсць грэх, не кажучы пра справы, і не даруецца нам нашая маладосць і нявопытнасць, і не даруецца потымная сталасць ды ўсё веданне, прынамсі шмат веданне ад многіх ведаў. І ўсё ёсць грэх, куды ні крутніся, толькі вось з гадамі згадваецца чамусьці не тое асноўнае, што было на астравах, а другаснае. І тады, і цяпер другаснае, бо галоўным тады было адчуванне адзіноты і адарванасці ад радзімы, ад роднай зямлі, ад каранёў, ад магілаў продкаў. Не таму, што ўсё навокал было настолькі чужым і непрымальным, нават, можа, і наадварот, усё навокал не дужа рознілася з тым, што было ў Менску ці Хойніках, але псіхалагічна, але разумова, але падсвядома, і накочвалася такая адзінота, якой няма, пэўна, і ў тых, хто сёння ў Фінляндыі ці ў Нарвегіі. Такі адчайны песімізм, што тут жыць не хацелася, тут пераходзіла ва ўвогуле і не ратавала нават незнаёмая, нестандартна сярэднееўрапейская прырода. Наадварот, яна падкрэслівала чужоту ўсяго навакольнага, і чым бліжэй было вяртанне дамоў, тым больш хацелася яго, і тым павольней ішлі дні, гадзіны, хвіліны. Не сказаць, што гэтак як салдат чакае дэмбелю. Не, яму тут падабалася, тут было яшчэ шмат новага, яшчэ болей нязведанага. Нават жанчыны тут былі іншымі, не таму, што быццам бы больш даступнымі, але і таму таксама. А мо гэта ён сам быў тут іншым, больш простым, больш адкрытым, больш шчырым, бо ведаў, што хутка з'едзе адсюль назаўсёды і ніколі не сустрэнецца з гэтымі людзьмі, каб пасаромецца за свае ўчынкі. Але была там не толькі адзінота на беразе акіяна з думкаю пайсці ў яго і не вярнуцца, была і поўная адзінота ў двух сябрам у міліцэйскім лецішчы, таемным доме адпачынку сахалінскага міліцэйскага начальства, гэтакай паляўніча-рыбалоўскай дачкі з лазінкаю на беразе вузенька тонкай рачулкі, што праз 30-40 метраў упадае ў Ваніўскі заліў, дзе не было калі думаць пра адзіноту. Сюды прывёз іх сябрам уладзем ягоны дзядзька, падпалкоўнік міліцыі, начальнік абласнога крымінальнага вышуку. Доўгі час ён абяцаў узяць іх з сабою на паляванне, але ўсё не выпадала, і нарэшце пасярод тыдня проста адвёз на гэтае лецішча і, пакідаючы, сказаў, што прыедзе праз 2 сутак, а пакуль пажывіце адныя, адпачніце ад тлуму. Што яшчэ трэба? Рамантыка. Да бліжэйшага жытла, пасёлка Таранай, кіламетраў 50. Тут памежная зона, і недзе невядома дзе між сопак ёсць толькі пагранзастава, а людзям сяліцца забаронена. Прывёз дзядзька іх сюды, на міліцэйскім газіку пад вечар. Дарога не запомнілася, адное хіба. Чым далей яны ехалі на поўдзень па мысе Крыльён у бок таго самага праліва Лаперуза, француза, які думаў, што заплыў на край свету, а сёння апынулася на край Расіі, і адкуль з крутога беражка каменьчыкі ў акіян, як спяваецца ў песенцы нікчэмнага, кідаць могуць хіба памежнікі. Дык вось, чым далей на поўдзень яны ехалі, тым вышэйшымі рабіліся зараснікі бамбуку. Каля паўднёва-сахалінска ён па пояс і сцелецца як трава, як асака на палесі, а тут ля лецішча ўрост чалавека і вышэй, і нагадвае палескія балотныя чаратовыя нерушы.
Толькі на палесе кожная чарацінка стаіць сама па сабе і нядужа супраціўляецца, калі ідзеш, можа нават няўзнак зламацца, а бамбук сплятаецца дружнаю сцяною, шчытна, шчыльна, як на казбе ці на сяўбе. І праз яго не прадрацца, жорстка з'яднанае цела ягонае над вялізным ножом кшталту мачэтэ з аднаго разу не прасячэш, і хадзіць тут можна толькі па кімсьці, вядома, з жывёламі, а не людзьмі, пратаптанымі сцежкамі. Зрэшты, што казаць бясколерна, жывёламі, кім пратаптанымі робіцца зразумелым з назвы, мядзвежымі сцежкамі. Так, тут жывуць мядзведзі, і дзядзька ягоны, ад'язджаючы, шчыра папярэдзіў іх пра гэта і на развітанне распавёў пра самую апошнюю месяц таму сваю сустрэчу з мядзведзем тут на лецішчы. Ён прыехаў на рыбалку, а ў іх тут ёсць спецыяльна прывезеная за 50 кіламетраў кучка гною, каб дажджавыя чарвякі пладзіліся, бо паспрабуй знайдзі іх у бамбукавых зарасцях. Дык вось сядзіць дзядзька ля гною, чарвякоў выбірае, каб буйнейшыя, чырванейшыя, жвавейшыя, і раптам чуе, што ззаду нібыта нехта сапе і чмокае губамі, а ён прыехаў адзін, і хто гэта можа быць такі некультурны, не ведае, але адразу страх прыкінуўся, дрыготка па целе пайшла, і валасы пад шапкай падымацца сталі. Азіраецца асцярожненька, так і ёсць. Мядзведь стаіць на задніх лапах і на яго па-чалавечы пазірае, а вочкі маленькія, глыбокія, вострыя, наскрозь працінаюць, праколваюць і са спіны на вылёт выходзяць. Дядька за пісталет схапіўся і ўсю абойму ў паветра выпусціў з нецейкі, з дуру. Мядзведь не варухнуўся, як аглух. Во вытрымка! Сядзіць дядька на пятай кропцы пасярод гною і курком клацае, а мядзведь уважліва так па-чалавечы проста паглядзеў на яго, павярнуўся і пайшоў, як гаспадар, павольна перабіраючы лапамі ў бамбук па сваёй сцежцы. Дядька расказваў пра тое, яны рагаталі, пакуль не павёў ён іх да той самай знакамітай кучкі гною за лецішчам і не паказаў тую самую сцежку, па якой вярнуўся ў сопкі мядзведь. Але калі завязалася размова пра мядзведзяў, дык трэба вярнуцца на Курылы, на Кунашыр, дзе ён пазнаёміўся са знакамітым медвяжатнікам. Так, медвяжатнікам, толькі без двукосся, бо не тым, пра каго можна падумаць у двукоссі. Ніякіх банкаў з сейфамі, апроч, пэўна, хранічна пустога раённага, на Кунашыры няма, а медвяжатнікам сапраўдным, паляўнічым на мядзведзяў, лік здабычы якога даўно пераваліў не за 40, магічная лічба, а за 100. Імя ў яго было звычайнае Іван, а знешне ён быў сам як мядзведь. Гара-чалавек за 2 метры ростам, шырокі ў плячах і, калі можна сказаць пра 2-метровага чалавека, што каржакаваты, дык Іван якраз і быў каржакаватым, магутным і сярод іншых людзей выглядаў як дуб у бярэзніку. Гэта па палеску, а на востраве з ягонай прыгнутай, прычасанай вятрамі ніжэй да зямлі расліннасцю, хоць і там ёсць немалы бранскі лес, яго і параўнаць няма з чым. Іван жыў адзін, бы мядзведь у сваёй хаціне-бярлозе. У ніжняй, бліжэйшай да акіяна частцы Паўднёва-Курыльска, дзе за пару месяцаў да ягонага прыезду беларусы здымалі ці не 3 тыдні пару хвілінаў для фільма «Белыя росы». Памятаеце, перад пачатковымі тытрамі малодшы сын на Курылах згадвае пра Беларусь і надумвае вяртацца, а тут землятрус і хацінка іхняя развальваецца.
І народ у гарадку яшчэ жыў мройлівымі згадкамі пра тое, як пілі не прасыхалі кіношнікі-кібенематаграфісты з Менска. Зрэшты, казаць «жыў адзін» у Іванавай сітуацыі было не зусім праўдаю, бо ў яго ўвесь час гасцілі нейкія людзі, паляўнічыя, географы, заолагі, геолагі, прычым у асноўным з Масквы і Ленінграда, а адная геалагіня-вулканограф з Піцера, Ларыса, і ўвогуле жыла ў Івана штогод па сезону, а гэта 6-8 месяцаў запар, і была фактычна яму жонкаю, хоць там у Піцеры, а яна толькі так называла свой горад і крыўдавала на іншую назву, мела сям'ю. Іван не даваў ёй ніякіх надзеяў, проста прывык да ейнае прысутнасці, ставіўся да яе з любоўю, як да любое іншае рэчы, у доме, да стала, ложка, але меншай чымсьці да стрэльбы, адзінай каштоўнасці тут. Яна ж Івана кахала безнадзейна і ехала штогод сюды не на працу нейкую геалагічную, не ў экспедыцыю па вывучэнні дзейнасці вулкана Цяця і тэрмакрыніцаў гейзераў, як гэта называлася, а да Івана выключна. І, пэўна, кахала не столькі яго, колькі ягоную дрымучую мужчынскую сілу, вартасці якой Іван сам не разумеў, як не разумее яе мядзведзь, бо жыў як жывецца і іншага жыцця не ведаў і пра іншае не думаў. Хату Іванову бярлогай можна было назваць і ўнутры, бо была яна неўпарадкаванай, усё там захоўвала на сабе па знаку хаатычнасці і тым мела нейкі своеасаблівы шарм, мо таму, што была вялікай сама па сабе, як для вострава, дзе захавалася японскае імкненне да дробнасці, картоннасці, па-руску рубленая, вялізная, хутчэй паморская, архангельская. А яшчэ таму, што ўсярэдзіне хата не мела ніякіх перагародак на амерыканскі манер, проста адзін вялізны пакой метраў 8x10 з печчу, рускай ці лепш галандскай, у куце злева ад увахода, чым нагадала яму, калі першы раз прыйшоў, беларускія хаты з аднаго пакойчыка, пастаўленыя наспех жаночымі талокамі адразу пасля вайны, у якіх і па сёння жывуць бабулькі-удовы з адной толькі важнай акалічнасцю. Тыя хаткі дужа маленькія, лесу дзяржава пашкадавала, сілаў не было без мужчынаў мужоў большую скласці. І стаяць гэтыя хаткі і цяпер за яблынямі ды грушамі ў глыбіні садоў былазенькі, непрыкметныя, шэрыя, як самі бабулькі, і амаль палову такой хаты займае печ, ці не таму слова «хата» тут яшчэ і сінонім слову «пакой». Аднак галоўнае, што надавала Іванавай будыніне ўражанне прасторнасці і велічы, гэта тое, што яна не мела столі, былі бэлькі, але столі не было, і калі седзячы ў хаце падняць галаву, дык дах здаецца высокім-высокім, і хата-пакой пашыраецца, сцены расступаюцца, і ты ўжо сядзіш не ў замкнутай прасторы, а на волі вольнай, і тут цёпла, утульна, у печы пастрэльвае дрывамі агеньчык, адбіваецца сваімі промнямі языкамі на супрацьлеглай сцяне, а на вуліцы гудзе завывае. Холодны ветер і хвалі упарта, настырна, аднастайна і з моцай, у якой адчуваецца злосць, б'юць і б'юць у бераг. І калі ўявіць сябе на вуліцы, адразу дрыготка прабягае па спіне, холодная, колкая, як марскі вожык, а тут добра, на стале прынесеная ім пляшка сталічнай, хлеб, акуратна па-піцерску тонка накроены Ларысай, і кавалкі нейкага мяса, хочацца думаць, што медвяжаціны, хаця, пэўна, то звычайная банальная цяляціна. Ціхі густы бас гаспадара, ён папрасіў яго распавесці пра свае паляўнічыя прыгоды, а той, відаць, прывыклы за жыццё да такіх просьбаў, не стаў аднеквацца, а мо і самому было прыемна, аднак распавядаў не адразу, а нейк між іншым, паступова, так натуральна, нязмушана, што ажно сэрца ягонае ёкнула ад правільнасці таго, што адбываецца.
Заслухалася, прысела побач нават Ларыса, хоць байкі тыя яна, мусіць, чула ў соты раз. Заслухалася, залюбавалася Іванам, як жонка з гонарам глядзіць на мужа, ды яшчэ перад чужым чалавекам. А Іван не выпіў шклянку гарэлкі залпам, як здавалася, належала, як яму чакалася, а па-інтэлігенцку адпіў менш за палову і паставіў на стол. Адна з тых Іванавых гісторыяў яму запомнілася назаўсёды, ці не пра 40-го мядзведзя, які ў той дзень не стаў Іванавым 40-вым, а 39-м сябравым. Так, сябравым, бо на курылах на мядзведзя па адным не ходзяць. Спецыфіка такая, трэба ўдвох, бамбук даволі высокі, вышэй за чалавечы і мядзвежы рост. Уверсе пераплятаецца, утвараючы тунэль. Ісці трэба па гэтым мядзвежым тунэлі, пакуль не выйдзеш на адкрытую прастору, да рачулкі ці да нейкае палянкі на вяршыні сопкі, а ў самім тунэлі ў любы момант можаш сутыкнуцца нос у нос з гаспадаром сцежкі, што выйшаў на паляванне і чакае не цябе, а алянё якое. Сцежкі тунэлі ўвесь час разбягаюцца ў бакі адгалінаваннямі, і на любым з іх да цябе ў тыл можа зайсці мішка і пакласці лапу на плячо, прывітанне. А таму паляваць трэба ўдвох і брысці спіна да спіны, каб адзін глядзеў уперад, а другі назад, са стрэльбай нагатове. Задняму цяжка пхацца, спінай уперад. Адстае ён, бывае, асабліва, калі наперадзе прагал мільгне, тым больш, што, да прыкладу, блукаюць яны гэтак гадзіна ў 8 ад святла, увесь час на пагатове, чакаючы небяспекі з-за кожнага павароту, з кожнага завулка, з кожнага атожылка, і спіны ўзмакрэлі, склеіліся, і вочы пачырванелі ад напружання. Вось і тым разам ішлі яны з сябрам спіна да спіны, як браты сіямскія. Наперадзе паказаўся прагал. Там рэчка, ведалі яны, бо сцежкі гэтыя 100 разоў ходжаныя, справа і злева больш. Тунэляў няма, і сябар адстаў ад яго, каб хапануць з'есці жменю кісленькага лімонніку ці салодзенькага кішмішу, з якога, дарэчы, новазеландскі ці нейчы іншы мічурын пазней плод пад назовам ківі выштукаваў, у дзясяткі разоў павялічыўшы, і ім цяпер у нашых крамах здзівіць можна хіба новазеландца. Малады яшчэ, прысмакаў хочацца, а Іван выйшаў да рэчкі. Што там за рэчка? Ручай метры 2-3 ў шырыню, у якім між сухіх зверху камянёў цурчыць прабіваецца да акіяна вада. Рэчкай ручай гэты бывае толькі падчас веснавое паводкі ці тайфунаў з ласкавымі жаночымі імёнамі, што праносяцца тут мінімум раз на год. Тады не стой на ягоным шляху, змые ручай рака, з ног саб'е і панясе бы саломіну. Тут пры прагале, праўда, рачулка трохі шырэйшая, метраў 5-7, і багацейшая на ваду. Вырашыў Іван твар спацелы і забрыдзелы ад поту ў дробных ранках змыць. У лесе хочаш не хочаш, падрапайся, парэжашся, аб гостры бамбукаў ліст, аб колкі элеўтэракок, драплівы лімоннік. Скінуў пляцак, стрэльбу каля яго паклаў, плечы расправіў і ўвайшоў у ваду. Добра. Крок наперад да незамутненае вадзіцы, яшчэ крок, і дайшоў амаль да другога берага. Гарбушы між ног плывуць, з гарбылямі самцамі труцца, асмялелі. Цесна ад іх у вадзе, зачэрпнуць няма як. Здаецца, і прывык да такога, а тут загледзеўся. Прыгожая рыба мкнецца, прэцца наперад да свайго канца, абы нашчадкаў пакінуць. Асцярожная, калі небяспеку чуе, нахабная, калі баяцца перастае, таўчэцца між ног, як парасяты, што да карыта лезуць. Смешна, пацешна. Карціна звыклая для курыльца, і не заўважаецца яна часам, асабліва, калі прыйшоў ты не рыбкі злавіць, а з іншаю мэтай. Рыба — гэта ж не праблема, у любы час можна пайсці па яе на рэчку, як па ваду ў калодзеж. І тут Івана як стралой між плеч працяла. Інтуіцыя называецца. Падалося яму раптам, што нехта жывы глядзіць на яго ў спіну. І не сябар гэта недзе адсталы,
Іван павольна выцягнуў доўгія рукі з вады, разагнуўся няспешна, павярнуў шыю. Мядзведзь аграмадны стаіць на беразе каля ягонага пляцака ва ўвесь свой рост, і стрэльба ў яго між лапаў ног на зямлі ляжыць, як цацачная. І не мядзведзь гэта, а што страшней, мядзведзіца. Іван павярнуўся тварам да яе, глядзіць вочы ў вочы і падзяляе іх метраў 5-6 голае вады. Мядзведзіца, якая, відаць, ішла да рачулкі, каб рыбкаю паласавацца, з цікаўнасцю разглядае невядомага звера, што стаў на ейным шляху, і, пэўна ж, таксама думае, што рабіць. Стаялі яны гэтак доўга-доўга. Івану сцягнулася мо хвіліну ці болей, і столькі думак, як ратавацца, пранеслася ў Іванавай галаве, што і не злічыць. Мусіць, гэта няпраўда, што чалавек у такія моманты ўсё сваё жыццё прыгадвае. Прынамсі, у мяне такога не было, казаў Іван. Можа, таму, што паміраць я не збіраўся. І ніводная думка ратавальнай не была. Безвыходная сітуацыя. Адступаць назад, дык спатыкнешся на камень і упадзеш. Капец тады, спінай павярнуцца і пайсці, слабасць сваю паказаць. Няма выйсця, толькі торгнешся, мядзведзіца зрушыцца, кінецца і задушыць у сваіх абдоймах. А сябар всё не ідзе і не ідзе. Глядзеў Іван то на стрэльбу ў нагах мядзведзіцы, то на яе самую, нерухомую, застылую. Прыйшоў трохі ў сябе, супакоіўся і вырашыў крыкам сваім грозным мядзведзіцу спужнуць, прагнаць. Набраў я ў грудзі паветра і гаркнуў на ўсю моц, сказаў Іван. Гаркнуў і тады толькі зразумеў, што памылку зрабіў, бо між гэтых сопак ды бамбуку згубіўся мой крык магутны. Піск мышыны выйшаў, а не роў мядзвежы. Паказаў тым самым я мядзведзіцы сваю слабасць, і пайшла яна на мяне. Івану пашанцавала. На ягоным беразе рачулкі расла каржакаватая хваіна, невысокая, але даволі тоўстая ў камлі. Крок другі, і Іван за ёй, а мядзведзіха ўжо смярдзюча дыхае ў твар. Так яны і хадзілі вакол дрэва па крузе, бы гуляючы, хто каго перахітрыць і ловячы наперад кожны мажлівы рух суперніка, пакуль не прыйшоў Іванаў сябар і адным стрэлам не паклаў мядзведзіцу. І так блізка была яна, што апырскала сваёю крывёю рукі Іванавы, і так роспачна ўжо забітая глядзела яму ў вочы, асядаючы пад дрэва, што хочаш не хочаш, падумаеш, а звяры таксама мыслі маюць. Іван так вобразна расказваў пра гэты выпадак, што ён, здаецца, не слухаў яго, а фільм глядзеў, і то не сябар Іванаў выйшаў да рэчкі, а ён, і як яму стрэліць было, каб Івана не параніць і мядзведзіцу з аднаго разу забіць, ды прылаўчыўся нейк, бабах! Яны яшчэ доўга сядзелі ў той вечар, Іван гаманіў, распавядаў пра свае прыгоды, а ён лавіў кожнае слоўка. Гарэлка ў пляшцы пілася патроху і не канчалася. Яму ісці у свой гатэльны пакойчык не хацелася, але ён раптам убачыў вочы Ларысы. Яны настойліва выганялі яго, упарта казалі: «Табе пара ісці, хлопча». Яна ўвесь дзень чакала вечара, яна дачакалася яго, але яна губляла свой вечар. Ноч надышла, а ён адбірае, спальвае на размовы такі дарагі час, калі Іван належыць толькі ёй, і гэтага часу так мала, усяго ноч, лічаныя гадзіны. Ён уявіў сабе Ларысу побач з гэтым волатам і адвярнуў вочы. Яна была, між іншым, зусім худзенькай і дробненькай, хоць косць і была ў яе шырокаю. Яна па жыцці і побач сярэдняга росту мужчынам выглядала б кволай. 1,60 м росту, дзяўчо, ды і годзе, змучанае Іванам, змардаванае, але як хочацца ёй гэтай пакуты.
Яна была старэйшай за Івана гадоў на 10, а мо і 15, ёй было за 50 па ўсім. Хоць выглядала яна маладзейшай, асабліва цяпер у агністай пажадзе, у паўзмроку вялізнай Іванавай хаты, адныя вочы на твары, адныя вочы, якую асвятляла стомленая напаўсляпая лямпачка на 60 ватт, што адзінока вісела на дроце пад сярэдняй бэлькай, і таму ў куце ля стала, дзе яны сядзелі, было карычнева-цьмяна, а што рабілася ў куце насупраць, там, дзе печ і на печы, увогуле разгледзець было немажліва, там начавала ноч. Шэрыя сцены, шэрая мэбля, шэрая вопратка, шэрыя коўдры уцягвалі, убіралі ў сябе святло, тапілі яго, паланілі, забівалі, не выпускалі, і ў паўцемры Ларыса падавалася яму то бабай ягой, ад якой трэба ўцякаць, то дзяўчом аднагодкаю, якой нясцерпна хочацца, якую хочацца. Прырода патрабуе. Ён не ўяўляў, што з ёю будзе рабіць гэты гігант, ці яна з ім. Даруйце, але ўявіце сабе тую сітуацыю, яе вочы, што блішчаць юрам. Зразумейце, чаму ён пра тое думаў, гледзячы на яе, хоць і разумеў, што лішні тут, што замінае ім, аднак вырашыў застацца, каб... Не, гэта пачынаецца пераказ ягонага сну, які не даваў спакою яму всю тую ноч на панцырным ложку паўднёва-курыльскага гатэля. Ох, сон, сон, як жывы, як рэальнасць памятаецца той сон яму, а тады ён устаў падумольна-няўмольным. Позіркам развітаўся. Ларыса запрасіла яго заўтра схадзіць пакупацца ў гарачых лячэбных крыніцах, якім цаны няма і якія прыватызавалі памежнікі. Ён не адмовіўся і не пашкадаваў потым. Благадаць, вакол шэрань белая, над вадою пара туманіцца, а ў вадзе цяплынь ды лёгкі смурод серавадародны п'яніць. І зрабіў крок з парога хаты ў поўную цемру вострава. На вуліцы агледзеўся і ўбачыў, як арыенцір, пляму святла той адзінай лямпачкі, што гарэла каля ўвахода ў гатэль, памкнуўся бегчы, але наткнуўся на нешта кшталту невысокага плота, потым зачапіўся за штосьці, упаў і пайшоў асцярожна, абмацваючы перад сабою дашчаны насціл і зрэдку адступаючыся ў гразь каля яго. Ён бываў у расейскіх гарадах і вёсках на поўначы і сустракаў там якраз такія вось збітыя з дошак ходнікі, і таму падумаў, што гэтыя ходнікі дарожкі між гаразі ці не адзінае, што прыўнеслі свайго на курылы расейцы. Ступаў і баяўся толькі, што можа згубіць насціл і забрысці некуды ў сопкі, а то і ў акіян. Аднак час вяртацца на міліцэйскае лецішча у надвячорак, дзе яны з сябрам Уладзем пакінулі ў перадпакоі хаціны каля невысокае па пояс грубкі печы з кружкамі зверху, якую на Палессі лічаць і называюць украінскаю свае плецакі. Дасталі з іх вудкі-донкі, накапалі, азіраючыся і прыслухоўваючыся да мерных уздыхаў акіяна і пошуму ветру ў блізкім бамбуку, тых самых гноевых чарвякоў, і вырашылі, пакуль яшчэ светла, парыбаліць у акіяне, як іх вучыў дзядзька, злавіць якую камбалу ці палтуса, альбо горшай справай івасі, сардзіну ці краснапёрку. Уласна, рыба іх не цікавіла, іх цікавіў працэс. Так і просіцца параўнанне з наведнікамі дамоў пад чырвонымі ліхтарамі, якіх не цікавіць, што за жанчына будзе іх абслугоўваць, а цікавіць уласна працэс. Акіян якраз ажываў, ачуніваў, супакойваўся пасля нядаўняга шторму. Бераг быў завалены гурбамі свежавыкінутай шэра-сіняй марской травы, жоўта-зялёнай слізотаю марской капусты,
кавалкамі, цэлымі дошкамі і стваламі мытага абяскуранага дрэва, карабельным смеццем, абрыўкамі тралаў, аранжавымі і белымі пенапластавымі паплаўкамі ў выглядзе шароў пласцінаў. Кажуць, у Японіі гэта цэлы бізнес збіраць выкінутае акіянам на бераг дабро. Так, гэта толькі ў Расеі яно смецце і здаваць на перапрацоўку. Але гэта ўсё крыху паводдаль, а метраў 5 берага ля самае вады, якія аблізвалі цяпер затухаючыя хвалі, былі чыстымі, пясчанымі, роўнымі і цвёрдымі, нібы заасфальтаванымі. Мясцовыя шафёры скарыстоўваюць у часы адліву бераг як найлепшую дарогу, каб на грузавіку ці легкавіку хутчэй праскочыць ад пасёлка да пасёлка. Ага, хвалі ўжо затухалі, але былі яшчэ даволі высокімі, а ўдалечы і ўвогуле мелі метры 3 ў вышыню і неслі на сваіх вяршыньках характэрныя белыя бурунчыкі-баранчыкі, што сведчыла пра іх моц, аднак у бераг яны ўжо не білі, а плаўна і настойліва накатваліся ўсёй сваёю даўжынёю, прычым не пад прамым вуглом, а коса, як любяць наразаць каўбасу ў менскіх рэстаранах. Яны кідалі свае донкі з цяжкімі свінцова-алавянымі грузіламі далёка ў ваду. Наколькі хапала лёскі, дурнота сухапутная, думаецца цяпер пра тую іхнюю спробу рыбалкі, але тады ўсё было на поўным сур'ёзе. Яны кідалі донкі ў акіян з надзеяй на добрую здабычу, а акіян, гуляючы, выплюхваў іх на бераг. Прайшла мо гадзіна, сцямнела, пакуль яны адышлі ад азарту і зразумелі, што акіян здзекуецца з іх. Ну, па апошнім разе, сказаў Ладзя, і ён пачаў круціць над галавою свінцовы груз, кінуў і... Сэрца зайшлося ад болю. Адзін з кручкоў донкі пранізаў халодны змерзлы указальны палец. Упіўся глыбока да косці, і дастаць яго было немажліва, сядзеў намёртва, як урос. Яны вярнуліся да лецішча, селі на ганку, сябар дастаў нож, і ён пачаў выразаць кручок. Нож, як заўсёды, быў тупы, скура не рэзалася, мяса рыпела пад ім і не паддавалася, а кроў сачылася хутка, і з-за яе таксама не было нічога відаць, тым болей, што тут, каля лецішча, пад дрэвамі было зусім цёмна, значна цямней, чымсьці на беразе акіяна. Ён паклаў палец на калена і, не гледзячы, а толькі сцінаючыся ад вострага болю, пілаваў яго ўздоўж цэўка кручка, каб дабрацца да бародкі і выслабаніць палец. Што яшчэ было кепска, кручок прабіў палец правай рукі, і пілаваць трэба было нязручнай для яго няўмелай левай рукою. Сябар парываўся дапамагчы, але ён не дазваляў. Калі робіш сам, здаецца, не так балюча, і сябар стаяў побач, назіраў, падціскаючы вусны за ягонай экзекуцыяй. Нарэшце ён вырваў кручок з пальца, адышоў на крок ад лужынкі сваёй крыві на зямлі і палячыў палец, прадэзінфіцыраваў народным сродкам. Як вучыў яго бацька, як рабіў не раз у дзяцінстве, як робяць усе на палесі. Тым болей, што ўвесь час, пакуль ён чыкільгікаў тупым нажом, яму вельмі хацелася гэта зрабіць. Абліў сваёю вадкасцю і кавалак бінту, які падаў сябар, моцна абкруціў, заціснуў палец, каб кроў супакоілася і перастала сачыцца. Можна было б перадыхнуць і рыхтавацца да начлегу, але найперш трэба было паесці, бо яны раптам адчулі апроч стомы моцны голад і згадалі, што ад палуднавання ў паўднёва-сахалінску смачным цётчыным баршчом яны гадзіна ў 8 ужо нічога не елі. Сябар чыркнуў запалкаю, і яны ўвайшлі ў цемру перадпакоя, дзе пакінулі пляцакі з харчам і цёплымі рэчамі. А варта сказаць, набралі яны з сабою, не шкадуючы грошай, сахалінскіх прысмакаў. І пры талонна-карткавай сістэме журналістам на востраве, як ідэалагічным падручным партыі, жылося някепска.
І перад уваходам у перадпакой у кожнага, прынамсі ў яго дакладна, прамільгнула, згадалася каўтком сліны вяндлінка-грудзінка, набытая ў краме на выездзе за Нівы. Маскоўская сыравяленая каўбаска, узятая ў рэдакцыйным буфеце, добра правэнджаная спінка кіты, тлустая, па пальцах, па барадзе цячэ і крапае лой на сурветку, на падлогу. А да ўсяго сальца бел-чырвона-белае, гурочкі, памідоры, часнычок, цыбулька, востренькія карэйскія прысмакі ў цэлафанавых пакетиках, капустка, чумча, чарамша, якую робяць тут з першых парасткаў папараці, што расце на востраве, а не з маладога часныку, як у Беларусі. Праперчаная морквачка. Мроі іхнія шугануў страшэнны грукат і жахлівы піск у перадпакоі, калі туды зазірнула святло запалкі. Нібыта яны заспелі там знянацку ды перапалохалі мядзведзя, не менш. Яны знямелі ў адчайным страху, бо дагэтуль былі ўпэўненыя, што ў лецішчы нікога няма. Знекалі белая, а цяпер закопчаныя ў мурынах грубкі, што была вышынёю ў метр, суцэльныя цемры пазіралі на іх, гарэлі чырвона-жоўтымі вуглямі вялізныя вочы. Пераліваліся ў святле запалкі толькі 2 кропкі вачэй, і больш нічога не відаць. «Ай!» — крыкнуў сябар. Гэта дагарэла, і апякла пальцы запалка. Стала цёмна, і яны выскачылі ў двор. Што гэта было? Недаўменна, бязмоўна пыталіся яны адзін у аднаго і маўчалі, не знаходзячы адказу. Ну, прынамсі, не мядзведзь. Мядзведзя б яны і ў цемры разлічылі, разгледзелі б. То было нешта невялікае, бо зусім блізка адна ад адное стаялі кропкі вачэй, толькі дужа агрэсіўныя і ад таго не менш страшнае. Але раз маленькая, то ён узяў у руки турысцкую сякерку, куды ж у лес без сякеркі ехаць, а сябар у адную руку той самы нож, якім ён палец свой крэмзаў, а ў другую скручаную з савецкага Сахаліна паходню. Газета гарэла лепш і дольш, чымсьці запалка, вядома, і яны рушылі ў перадпакой. Цяпер за дзвярыма пачулася шабрушэнне, тупат шматлікіх ножак, грукат дробных скачкоў. Гуп-гуп-гуп, дзверы расчыніліся. На грубцы, на тым самым месцы блішчэлі тыя ж самыя жоўта-чырвоныя вочы, а за імі вымалёўваліся абрысы здаравеннага пацука. Добры кот, не меней. Ад ног ягоных звісаў уніз і губляўся недзе ў цемры доўгі, як электрычны шнур, хвост. Пацук глядзеў на няпрошаных гасцей і не варушыўся. Гаспадаром тут, каралём быў ён, гэта неаспрэчна, і прымаў ён іх на сваім троне, печцы-грубцы, каля якой стаялі плецакі. Стаялі? Не, цяпер яны абвісла ляжалі, былі поўненькімі, дутымі, як мячыкі, калі пакідалі іх тут, а цяпер відавочна пустымі. Сябар махнуў паходняю, тыцнуў агнём у бок караля, і той паважна, па-царску павольна, грацыёзна скочыў у цемру, бліснуўшы сытым крутым бокам, нібыта завіс на хвілю ў паветры і знік у другім пакоі. Толькі чутна было, як цокаюць ягоныя кіпцюрыкі па падлозе. Сябар заціснуў паходню ў дзвярах, і яны апусціліся да плецакоў. Якое расчараванне чакала іх! Усё, што можна было з'есці, было з'едзенае. Акуратна, культурна, знікла нават прытлушчаная папера. І вяндлінка, і каўбаска, і рыбка, і хлеб, і карэйская капустка з дзіўным назовам чумча, смярдзючая, не раўнуючы як дзярмо на пах, але прыемная на смак. Асобнаю горкаю ляжалі абгорткі цукерак, роўненькаю такою зграбненькаю, нават гожа эстэтнаю горачкаю. Чалавек не склаў бы так. Цукеркі ж былі з'едзеныя ўсе да адной. Плецакі былі вызваленыя ад усяго ядомага, як прааміячанае возера калгаса Шлях Леніна на Віцебшчыне ад усяго жывога.
Ні крыхі таго, што можна было б пажаваць, пагрызці, усё знайшлі пацукі да каліва. І голад яшчэ мацней засмактаў пад лыжачкай, і сліна ўжо не глыталася, горла перасохла. Але голад голадам, а наперадзе ноч, і хто яго ведае, ці хапіла іхніх прысмакаў усім гэтым пацукам, каб наесціся. Ці мо збегліся пачвары на пір з усіх ваколіцаў, галодныя, і цяпер толькі і чакаюць, калі яны з сябрам заснуць, каб накінуцца, перагрызці горла і напіцца крыві. Ён згадаў чамусьці сярэднявечнае азіяцкае, кітайска-японскае ці японска-кітайскае пакаранне. Пацукоў некалькі дзён не кармілі, трымалі ў клетцы, а потым гэтую клетку прыстаўлялі да голага цела чалавека, да жывата, адчынялі дзверцы, і галодныя пацукі, каб вырвацца на волю, прагрызалі жывот і па глотцы праз рот вылазілі. Але ён не стаў расказваць уладзю пра гэта. Страху і без таго хапала, да ўсяго выявілася, што яны, заняўшыся рыбалкаю, не нарыхтавалі на ноч дроваў, і паліць грубку не было чым. Ісці ж цяпер у цемру шукаць паліва не адважваліся. Лепш хай сабе і з пацукамі, але сядзець пад дахам. І яшчэ адная праблема акрэслілася праз момант. Электрычнасці, такога звыклага ім і паўсядзённага здабытку цывілізацыі, тут за 50 кіламетраў ад жылля, вядома ж, не было. Але не было і газавай лямпы, не ўзялі яны з сабою, бо не ведалі, і ніхто не папярэдзіў свечак. Савецкі Сахалін з ягоным апошнім артыкулам пра небывалы на востраве ўраджая гуркоў дагараў, запалкі чыркаць таксама надоўга не хопіць, а сядзець у цемры, сярод пацучынага царства, а пацукі ў цішы смялеюць, яшчэ невыносней. І тут ён убачыў на грубцы кансервавую бляшанку, ёмістую з-пад тушонкі, зазірнуў у яе. Бляшанка паслужыла камусьці падсвечнікам, і на дне яе ляжаў ладны недагарак свечкі, і ледзь не палову займаў застылы воск, што сцёк сюды не з аднае, згарэлае свечкі. Яны ўздыхнулі з палёгкай, недагарак, лёс, Бог даваў ім хоць нейкую перадышку. Запалілі свечку і агледзеліся, сям-там з кутоў на іх пазіралі, не клепаючы дзірачкі вачэй, галодных, бясконца галодных пацукоў. Не менш галодныя былі цяпер і яны, і калі б злавілі якога пацука, і калі б было вогнішча, дык засмажылі б дзічыну і з'елі. Фу, брыдота, абыдземся, але наперадзе цэлая ноч, і класціся спаць страшна, а спаць хочацца. Стома вымушала іх калі не прылегчы, дык прысесці. Яны зазірнулі ў другі вялікі пакой, там стаяла ўздоўж сцяны 3 ложкі, засланыя, мяккія, і яны так і запрашалі іх у свае нетры. Ды які там сон, а свечка дагарае, ужо растапіла воск пад сабою, і, адбіваючыся ў лужынцы, нібы ў люстэрку, гарыць кончык нітачкі, як лампадка. Ягонае вока упала на горку цукеркавых абгортак і бліснула здагадка. Трэба абмакнуць паперкі ў расталы на дне бляшанкі воск, а потым туга скруціць іх, атрымаюцца новыя свечкі. Яны так і зрабілі, прапітвалі наскрозь паперкі воскам, скручвалі іх у палачкі і складвалі на печы, каб застывалі. Паспрабавалі падпаліць, і о цуд, свечкі гарэлі, праўда, з шыпеннем і патрэскваннем, пастрэльваннем, але гарэлі і асвятлялі пакойчык так, што можна было нават чытаць. Такім чынам у іх з'явіўся занятак паліць свечкі па чарзе адну за адной, а згаралі яны даволі хутка, і ляпіць з расталага воску новыя, паліць і ляпіць.
Аднак усё некалі заканчваецца, растала і горка паперак, вымакаўся і перапаліўся амаль увесь воск, а да позняга восеньскага ранку яшчэ далёка, зрэшты, пакуль займаліся справай, крыху прывыклі да пацукоў, што сноўдалі па цёмных кутох. Не тое, каб пацукі пачалі здавацца хатнімі коткамі, але ўжо не такімі і страшнымі, хоць па-ранейшаму брыдкімі і гнюснымі. Папера скончылася, воск згарэў, а да світанку яшчэ гадзінаў 3-4, і сон бярэ сваё. Вочы зліпаюцца, сядзець на ўколенцах ля свечак нязручна, ногі стаміліся, закляклі, нямеюць. Вочы прывыклі да цемры, ложкі бачацца ў пакоі. Чаму б не легчы? Спаць не будзем, паляжым толькі. Вырашылі, прылеглі, і пацукі, здаецца, супакоіліся. Чутно толькі, як на вуліцы дробны дожджык імжыць, і з даху раз-пораз кропелькі зрываюцца, падаюць. Ну, нібыта нехта пад вакном асцярожненька ходзіць. Туп, туп. А можа, то і не дождж крапае, а нехта і сапраўды пад вокнамі ходзіць і зазірае ў іх. Мо мядзведзь? Вядома, ён, каму ж яшчэ хадзіць тут? І вушы ператвараюцца ў вочы, слых дамалёўвае ў мозгу карціну, як пад вакном тупае мядзведзь на задніх лапах і зыркае ў шыбы. Ці ёсць там хто? Добра, што свечкі дапалілі цёмна, і пах дыму перабівае пах чалавечыны. Не, давай расказваць показкі, а то заснём, і пацукі на нас тёпленькіх накінуцца. Яшчэ гадзіна прайшла. Не, давай спаць па чарзе, ты спі, а я па каравулю. І на гэтым усё. Прачнуліся ранкам, сонца нахабна паглядае з акіяна проста ў вакно, і ці не яно іх разбудзіла, а можа і голад падняў, бо адразу ж невыносна захацелася есці, а з усіх мажлівых харчоў у іх засталася толькі соль, не з'елі яе пацукі. Выйшлі з лецішча, на сонца прыжмурыліся, сарвалі па лісточку, па травінцы, пажавалі, ні смаку, ні наедку, выплюнулі зялёную сліну. Падышлі да рэчкі, а там рыбы аж кішыць, гарбушай бы падлогай рака засланая, спіна да спіны, як паркет. Ідзе рыба на нераст, выконваць сваё жыццёвае прызначэнне. Вось яна, чэрпай, дадавай солі, гатуй і еш. Кінуліся да вады, а не, пужлівая рыбка, так проста голымі рукамі яе не возьмеш. Як толькі спусціліся яны да вады, здаецца, паменела гарбушаў, каля берага, дзе спыніліся, і зусім не відаць, затое насупраць вада ажно кіпіць. Трэба сказаць, што рачулка каля лецішча на раўніне была і сапраўды рачулкаю. Тут яе вусце, абгінаючы лазню метраў праз 50, упадала ў акіян, і таму яна была шырокаю, метраў 7, і глыбокаю, з рукамі. Камянёў у цемры дна не відаць. Учора, кідаючы донкі, яны заўважылі, што на беразе акіяна, даволі дзікім, бо людзей тут амаль не бывае, чаго толькі не валяецца, і асабліва шмат рыбацкіх прычындалаў. Выйшлі на бераг, завалены пасля шторму даўгімі палосамі марской капусты, якая таксама ежа. Адарвалі дзеля смеху па кавалку, пажавалі, цвёрдая і прухкая быгума, і толькі хруст пяску на зубах. Знайшлі кавалак сеткі, ячэйкі якога якраз падыходзілі пад памеры гарбушы ў рэчцы, прывязалі яго да палак, атрымалася снасць, якую на палесе называюць падхватам, адышліся трохі далей, дзе вады па калена, і палезлі ў сцюдзёную, ох і халодную раку, што кіпела рыбай, каб злавіць сабе сняданак. Хвілінаў праз 30 зуб на зуб у іх не трапляў, і яны нарэшце зразумелі, што гэткім чынам застануцца не тое, што без абеду, але і без вячэры.
Рыба ў сетку не траплялася. Гарбуша, што ідзе на нераст, рыбіна, вядома, нахабная, напорыстая, ніякія перашкоды яе не спыняюць. Яна можа пераскочыць праз плаціну, праз вадаспад у некалькі метраў вышынёю. Яна ўзбіраецца ў горы нават там, дзе на перакатах вады амаль няма, толькі голыя камяні. На пузе паўзе, без ног скача, а да мэты дабіраецца. Але ж і пужлівая, асцярожная пры гэтым, не за сваё жыццё баіцца. Ёй трэба зберагчы сябе дзеля нашчадкаў, дзеля працягу роду. Адным словам, гарбуша была вакол іх, яны былі ў гарбушы, аднак ніводнай рыбіны, як не выхітрываліся, не злавілі, і тады ў адчаі яны адкінулі сетку і пачалі лупіць па рыбіных спінах палкамі, каламі. Попадешь по яе спине, а лепш по голове, оглушишь, тут бы подхапить ды на бераг. Аднак не, плынь моцная, зносіць, і яны скарысталі апошні варыянт. Ён ішоў спераду і глушыў рыбу, а ўладзя ззаду стараўся падхапіць яе. Не з першага разу, але яшчэ праз паўгадзіны валтузні ім удалося нарэшце здабыць 2 самак з ікрою. Ад гарбаносых самцоў самкі відавочна адрозніваюцца сваёй прыгажосцю, грацыёзнасцю. Як і хацелі, кілаграмаў па 2-3 вагою, падхапілі іх за жабры і панеслі да лецішча. Цяжкія выслізгваюцца, хоць ты як дзіця на рукі бяры. Першай справай успаролі жываты, дасталі ікру, засалілі, потым набралі ў рэчцы вады, прынеслі дроваў, падпалілі грубку і паставілі варыцца рыбны суп. З адное рыбы, ні бульбіны, ні макароніны, ні нават цыбуліны ў іх не было. Пакуль збіралі дровы, крэмзалі на кавалкі рыбу, ікра прасалілася і можна было яе есці. Прасалілася, гэта моцна сказана, усё роўна соль была асобна, а ікра асобна, прычым яшчэ цёплая, жывая, аднак есці яе было немажліва не толькі таму, а найперш з-за таго, што не было ў іх ні скарынкі хлеба, а есці ікру, памазаную соллю, нават па голадзе не дужа прыемны занятак. У горла не ідзе, перастрае, не глытаецца, хоць пальцам піхай, у роце расце, як мама казала. Пэўна, яны яшчэ не вельмі прагаладаліся і лепш пачакаць вараныя рыбы ці супу, ці юшкі. Дачакаліся, далі крыху астыць, пакаштавалі. Есці можна, але дужа галоднаму, бо без хлеба нязвычна. З'елі па кавалку вараныя гарбушы і здаволіліся. Голад не прагналі, толькі крыху прытупілі. Што далей рабіць? Не пойдзеш жа пешкам да бліжэйшага жытла за 50 кіламетраў па хлеб. Трэба дзядзьку чакаць, які абяцаў пад'ехаць заўтра. Часу наперадзе мора, акіян, увесь дзень, ды яшчэ ноч з цяпер ужо дакладна агаладалымі пацукамі ў суседзях, але лепш ужо тут пераседзець, чым у голым лесе начаваць і потым, якраз на падыходзе да пасёлка, дзядзьку перастрэць. А дзень выдаўся найцудоўным, радасным, сонечным, і яны пайшлі гуляць па беразе. Быў адліў, акіян ужо супакоіўся, і па краі ягоным можна было шпацыраваць нібы па набярэжнай. Але далёка ад лецішча не адышліся, не таму, што як Рабінзон убачылі раптам чалавечыя сляды, а таму, што праз паўкіламетра наткнуліся на 2 вайскоўцаў. Яны вырашылі памежнікаў з нейкае заставы, якія мірна спалі пад дрэвам, паклаўшы галовы на аўтаматы. Служба ў іх такая, радзіму абараняць, пажартаваў сябар, аднак далей яны не пайшлі, яшчэ прачнуцца ды пачнуць страляць без разбору, вярнуліся назад да лецішча. Заспаныя пагранцы пад вечар прыйшлі да іх самі, пацікавіліся, хто ды адкуль, памежная зона ўсё ж, адсюль усяго 70 кіламетраў да Хакайда, уплыў можна, пастаялі, папалілі і па сакрэце расказалі навіну. Ноччу нашыя карэйскі пасажырскі самалёт тут непадалёку завалілі, амаль у нейтральных водах, ледзь не ўцёк гад.
Боинг 747 з 2 ці 3 сотнямі пасажыраў. Разведчык натаўскі над Камчаткаю ўсім Сахалінам праляцеў, толькі пра тое ні гугу. Мы вось ходзім, глядзім, ці ашмёткі якія не выкінула. Калі што цікавае ўбачыце, паведамце, застава тут недалёка, кіламетраў 10 па беразе. Яшчэ па цыгарэтцы ў сябра стрэльнулі, потым яшчэ па адной выцыганілі за вуха на дарожку і пайшлі, пабліскваючы на сонцы рулямі аўтаматаў. Расповеду пра самалёт ён з уладзем і паверылі, і не паверылі. Неяк не надалі ўвагі таму, што гэтай ноччу, калі яны змагаліся з пацукамі, са сном і голадам, недзе ў небе проста над іхнімі галовамі здарылася трагедыя. І толькі потым у паўднёва-сахалінску яны зразумелі значэнне таго, што адбылося. Горад гуў поўніўся чуткамі, людзі на працы, на вуліцах, у аўтобусах толькі пра тое і шапталіся. Па мясцовай тэлевізіі спачатку назвалі гэта маною, проіскамі імперыялістаў, а затым у маскоўскай правдзе з'явілася нататачка пра збіты карэйскі самалёт, і давялося прызнаць, што было гэта, але крушэнне пацярпеў. Не пасажырскі самалёт, а разведчык, начынены шпіёнскай апаратурай, які наўмысна збіўся з курсу і праляцеў над самымі сакрэтнымі ваеннымі базамі. І яшчэ праз час пацвердзілі, што там былі пасажыры, аднак толькі як прыкрыццё. Пазней, ужо на курылах, ён паглядзеў выпускі навінаў японскага тэлебачання, паказвалі слёзы радні сотняў загінулых з каментаром па-расейску, ведалі, што глядзяць на астравах, а яшчэ больш праўды расказаў ім сябрам выпадковы спадарожнік на цеплаходзе. Адным з тых самых, Марыя Ульянова альбо Герман Геринг, калі яны плылі з Карсакава ва Владзівасток, трэцім у іхняй каюце быў лётчык марской авіяцыі, які ведаў усё і ў якога пасля пляшкі гарэлкі за знаёмства свярбеў язык расказаць, каб падняць тым сваю значнасць. Лётчык некалькі разоў пачынаў распавядаць, потым прыкладываў палец да вуснаў «Ціха, ціха, ціха!» і замаўкаў, а ўвечары, прыйшоўшы з рэстарана і даведаўшыся, што хлопцы з Беларусі, сказаў: «А самалёт той карэйскі ваш зямляк збіў, я яго ведаю». Перажывае чалавек, нашыя праспалі самалёт, заўважылі толькі калі ён пасярод Сахаліна быў, а як ляцеў над Камчаткаю, зусім не бачылі, паднялі перахватчыкаў, а карэйц ужо да нейтральных водаў падлятае. Што рабіць? Яшчэ пару хвілінаў і не дастанеш яго. Нашы чаргу трасіруючымі каля носа, каб завярнуць. Не зважае карэец дадому мкне, тады ваш беларус каля вострава Манерон за пасёлкам Праўда і зрэзаў яго. Цэлы месяц потым на тым месцы тралілі, ніводнага цэлага цела, рукі, асобныя пальцы, адзенне, папера, цацкі дзіцячыя. Абасраліся перад усім светам, а землячок ваш, калі даведаўся, што пад 3 сотні людзей паклаў, ледзь з глуздоў не з'ехаў. А на лецішчы ў той дзень яны на бераг акіяна больш не пайшлі. Не да таго было, дужа есці хацелася, а пайшлі ў лес ягадаў пашукаць. Дакладней не ў лес, а ўздоўж дарогі, бо ў лес было страшна заходзіць. 5 крокаў і можаш заблудзіцца ў мядзвежых сцежках сярод бамбуку ды гіганцкіх лапухоў незваротна, так ім здавалася. Ягадаў не знайшлі, але неспадзявана, разграбаючы лісце клапоўкі на схіле, ёсць такая цікавая далёка-ўсходняя ягадка, якую не відаць з-пад цёмна-зялёнае былакаванае лістоты, а знайсці першую можна толькі наступіўшы на яе і пачуўшы рэзкі пах, таму і клапоўка. Пачулі натужны гул газіка, што ўспаўзаў на сопку, і сустрэлі дзядзьку, які вырашыў прыехаць на дзень раней. І дзякуй Богу, бо яшчэ ноч яны тут не вытрымалі б.
Дядька тут жа падстрэліў баклана і зварыў шурпу. Супец быў брыдкаватым, як на іх густ. Мяса баклана пахла рыбай і морам, было жорсткім, як кавалкі вяроўкі, але яны лавілі крупінкі і бульбінкі, на ўвесь рот кусалі хлеб і цыбулю і ўміналі шурпу за мілую душу. А потым, пакуль дядька паліў лазню ды мыўся, салодка спалі сытыя і стомленыя ўвесь вечар, які перайшоў ноч. Назаўтра дядька даў ім па стрэльбе, па свістку манку, і яны пайшлі паляваць на рабчыкаў, копчыкаў, пажартаваў сябар. Па тых самых мядзвежых сцежках у зарасцях бамбуку, гіганцкіх агурэчніку, мядзвежай дудкі ды лапухоў. Казалі, гігантызм раслінаў з'ява выключна сахалінская, якую вывучаць прыязджалі маскоўцы і якой месцічы ганарыліся, а ён потым пад Менскам сустрэў цэлыя плантацыі мядзвежай дудкі, што за нашых пару месяцаў лета вымахвала на 3 і больш метраў вышыню, і ніхто не здзіўляўся гэтаму. Дядька папярэдзіў ні ў якім разе не страляць на гук, шум, голас, толькі па цэлі, якую бачыш, і добра зрабіў, бо на свіст іхняга манка з кустоўя выйшаў яшчэ адзін паляўнічы і адкуль узяўся з такім жа свістком. Чужак свісь і сябар свісь, чужак свісь і сябар свісь, а ён трымаў на мушцы тое месца, адкуль ішоў свіст, і ледзь стрымліваў сябе, каб не гакнуць на голас рабчыка-копчыка, і калі ўбачыў перад сабою не птушку, а твар чалавека са свістком, так і асеў. І сказаў сябру: «Усё, паляўнічы з мяне на гэтым скончыўся». Ён вярнуўся да лецішча, дядька збіраўся вудзіць рыбу ў рачулцы і рыхтаваў прынаду, нарэзаў кавалачкаў капронавых панчохаў і закручваў у іх па 3-4 ікрынкі. Атрымліваліся вузельчыкі, якія нагадвалі гронкі ягады марошкі. Аказваецца, вакол гарбушаў падчас нерасту аціраецца драпежная рыба кумжа, якая палюе на ікрынкі, з'ядае іх на нерасці, і рыбакі скарыстоўваюць гэтую ахвоту кумжы да дармовага ласунка, аднак так проста ікрынку на кручок не пачэпіш, праб'еш і выцеча як вока, толькі белая скурка застанецца, а ў капроне ікрынкі і відаць, і падчапіць за нітачку акурат можна. Карацей, замест дядькі на рыбалку як госць выправіўся ён. Рыбацкае шчасце, вядома, такое ж няўлоўнае, як і паляўнічае, але бацька ягоны любіў казаць: «У рыбака голыя бака, але дым не пусты». Так яно і здарылася, толькі закінуў ён вуду ў рачулку бліжэй да вусця, дзе шырэй, глыбей і рыбы не відаць у празрыстай чарнаце, як леска напялася і пачала рэзаць ваду. Нябачная кумжа адразу ж сквапна хапанула ікрынкі і паплыла далей, але ўжо на кручку. Рыба падалася магутнаю і, адпаведна, вялізнаю. За жыццё яна змагалася імпэтна, стралою кідалася ад берага да берага, ускаламаціла ваду і распалохала ўсё і ўсіх вакол сябе. Выцягнуць яе было няпроста, найперш таму, што быў ён нядужа спрактыкаваным рыбаком і баяўся страціць свой першы улоў. Урэшце на траве перад ім апынулася маленькая, сантыметраў за 20, дужа упартая, вёрткая і неспадзявана прыгожая рыбінка. Ён адышоўся метраў 30 і зноў закінуў вуду, ікрынкі не паспелі патануць, падсечка, і другая, крыху большая рыбінка ўжо б'ецца каля ног. Выцягнулася зусім без напругі, проста дасталася з вады. Потым трэцяя, яшчэ драбнейшая за першую. Расчараванне ягонае зняў дядька, які падышоў і шчыра здзівіўся. Кумжа лічыцца ці не самай каштоўнай тут, самай чырвонай з чырвоных і самай паважанай з паважаных у рыбакоў, бо гарбушу ідзі ды бяры голымі рукамі, а кумжа рыба рэдкая, шляхетная. 2-3 ўжо шчасце, а 10 герой. Дядька прашаптаў штосьці кшталту: «Пачаткоўцам дурням шанцуе»,
А ён падумаў, што нарэшце Сахалін яго прыняў і аддзячыў за знаёмства, за прыезд і за любоў. Потым, пасля абеду, а дзядзька з кумжы згатаваў файны, не тое слова, пальчыкі абліжаш, шашлык. Яны паехалі на далекаватую водмель, быў адліў, акіян адступіўся ад берага, пакінуўшы мокрыя камяні, здалёку падобныя на спіны статка марскіх коцікаў на лежбішчы ля горада Невельска, каб назбіраць морапрадуктаў, ракавінак марскіх пятушкоў, пеўнікаў, марскіх грабяшкоў, грабеньчыкаў і, вядома, крабаў. Грабяшкоў ды пятушкоў, іх тут часцей трубачамі называюць, сабралася па вядру хутка, якое ўсё ж багатае тут мора, а вось крабы былі самаходныя, яны не чакалі, як ракавінкі, калі іх падымуць, а разбягаліся, зашываліся ў шчыліны, плёскалі па лужынах вады, бараніліся клюшнямі, балюша шчыпаліся, ніяк не даваліся ў рукі. А браць трэба толькі за верх, за панцыр, дзе вочкі перлінкі злосна бліскаюць. Аднак і імі цэлафанавы пакет даволі хутка напоўніўся, вячэра была класная, якая ўсё ж смаката, марскія грабяшкі, куды там нашыя баравікі, хоць калі трошкі схібіць, калі падыграць сабе, дык і падобныя па смаку. Спаць гэтым разам яны клаліся сытыя і заснулі хутка пад пошум акіяну, пад пашкробванне пакінутых у пакеце на заўтрашні сняданак жывых крабаў, пад мерны храп дзядзькі, які заснуў раней за іх. І прачнуліся ад страшнага крыку, саскочылі з ложкаў, не разумеючы, што адбылося. Ці не галодныя пацукі накінуліся на дзядзьку і загрызлі. Сябар запаліў свечку, былі тут запасы, пра якія яны ў першы вечар не ведалі і не знайшлі. Дзядзька сядзеў у ложку і трос вялізнаю, апухлаю, шматпальцавай рукою. Не адразу, але ім дайшло, што гэта крабішча вісіць у яго на руцэ. Ноччу крабы прарвалі цэлафан, ці пацукі прагрызлі, лезучы па ежу, і распачалі вайну з нахабамі-пацукамі за авалоданне пакоем і ўсім лецішчам. Дзядзька прачнуўся, пачуў шкрабаценне пад ложкам, апусціў туды руку, як дома да коткі, і краб цапнуў яго соннага. Смех смехам, аднак трэба ўжо развітвацца з лецішчам, бо час вяртацца ў пачатак да вогнішча, што гарыць каля намёта, дзе чакае яго. Смачная юшка, якую заварылі сябры браты армяне, хоць ён не аматар юшкі, тым болей з марской рыбы. А дзе яе тут на шыкатане рачную знойдзеш? Бо марская рыба і ўсе гэтыя морапрадукты, грабяшкі ды петушкі, трубачы, марскія агуркі, трапангі ды капуста, ламінарыя, крабы ды кальмары даўно абрыдлі, і хочацца акунькоў ды плотачак, як на радзіме на сяляве, і хочацца дамоў на Беларусь, у родную неўпарадкаваную Беларусь, бо менавіта там, на Сахаліне, калі ў адзін з выходных яны з сябрам пайшлі да гары пад назовам Пік Чэхава, прагучала, а слабо ўвесь дзень адразмаўляць тут на Сахаліне толькі па-беларуску. Слабо? Аказалася не слабо, аказалася можна. Там, на Сахаліне, ён упершыню задумаўся над тым, хто я ёсць і што я ёсць без роднай мовы. Бо да таго ганарыўся, што чыста-чыста, зусім без акцэнту, размаўляе па-расейску. Менавіта адтуль, з Сахаліна, ён вярнуўся на Беларусь беларусам, бо іхняя спроба размаўляць па-беларуску не наткнулася на неразуменне і супрацьстаянне, гаварыце на нармальным языку, як дома, а наадварот успрынялося натуральна. А што такога? Вунь побач з намі карэйцы жывуць і размаўляюць па-свойму, а далей армяне і так хуценька балбочуць, што не зразумець нічога, але хай, няхай.
А ёсць яшчэ каракі ці ніўхі, якім іх пісьменнік Уладзімір Сангі, што ў савецкім Сахаліне спрабаваў працаваць, нядаўна буквар напісаў, каб мову вучылі, так што і вы гаварыце, прыгожая ў вас мова, хоць і смешная трохі нашаму вуху. І яны размаўлялі і балдзелі і усведамлялі сябе іншымі, не чужымі, але іншымі. Так, на Сахаліне, на беразе Ціхага акіяна, на краі свету думаецца пра Беларусь, якая так далёка і заўсёды блізка, з табою, у табе. На Сахаліне любяць Беларусі беларусаў, бо яны знаходзяцца на другім краі канца, кола, а значыць побач. На Сахаліне кожны чацвёрты беларус, прыехалі па вярбоўцы пасля другой сусветнай вайны. Праўда, ужо не па пашпарце, бо яго даўно запісалі расейцам, уся радня ягоная, а тым болей іхнія дзеці ўжо расейцы, а па сваёй геннай памяці. На Сахаліне яму не давалі забыцца, што ён беларус, песняры культавы гурт, і прымушалі, давалі сотні падставаў ганарыцца тым, што ён беларус. Загадчык аддзела сельскай гаспадаркі газеты «Савецкі Сахалін» Мардвін з-пад Разані Фердалі Сахатавіч, якога клікалі ўсе ласкава Сахатавіч, хацеў яго, як бульбаша, зрабіць галоўным на Сахаліне спецыялістам па вырошчванні бульбы на каменнай глебе вострава. І не столькі вырошчвання, бо сякая такая бульбачка там расла, колькі па ўборцы. Ніяк не ішлі там камбайны, блыталі бульбу з каменнем і ламаліся бясконца. Смешна, цяпер смешна, а тады было ўсё на поўным сур'ёзе. Дарэчы, як і ўласна журналісцкая праца, які дурны ён быў, бо каму цікавая ды патрэбная тая праца, бясконцыя камандзіроўкі да перадавых жывёлаводаў, нарыхтоўшчыкаў кармоў. О, нарыхтоўка кармоў на тагачасным Сахаліне песня. Кожны завод, кожны калектыў з'яўляецца шэфам саўгаса, а тут іх прыблізна па адным на раён. І ўсё лета вахтавым метадам, змяняючыся па чарзе, шэф добываюць кармы на лугах, уздоўж дарог, у лесе для саўгаса. Дзеля гэтага будуюць стацыянарныя лагеры, палаткавыя гарады, і колькі там людскіх трагедыяў ды шчасцяў нараджаецца. Гародніна водаў. Бо і цяпер у гэтым тэксце згадкі толькі пра тое, што было па-за працай, пра тое, што не ўвайшло ў рэпартажы ды нарысы, крытычныя артыкулы ды фельетоны. Але ён не застаўся на востраве, каб культываваць там ісконна беларускую бульбу. Даруй, даруй, Сахалін, даруй востраў скалы ля чорнае рэчкі. Не ўтрымаў яго там і любімы тады пісьменнік Антон Паўлавіч Чэхаў, які зрэшты і сам пабыў на Сахаліне як на экскурсіі, прыблізна столькі ж часу, колькі і ён. Але ехаў туды ён не з-за Чэхава і не па чэхаўскіх слядах. Пра падарожжа Чэхава на Сахалін ён падрабязна даведаўся толькі на Сахаліне, і напісаную Чэхавым кнігу пра востраў здабыў і прачытаў толькі на самім Сахаліне. Кнігу гэтую чамусьці замоўчвалі, не выдавалі і не рэкламавалі ў СССР, як іншыя рэчы класіка, і стараліся не ўключаць у зборы твораў. Дагэтуль пра Сахалін чытаў ён хіба ў рамане Мікалая Задорнава, бацькі будучага савецка-расейскага гумарыста Міхаіла Задорнава, які славай сваёй пераплюнуў і зацьміў старэйшага. То быў расповед пра тое, як капітан Невельской адкрываў за татарскім пралівам праліў Невельскога, каб даказаць, што Сахалін востраў, а не паўвостраў, і раман называўся гучна і запамінальна «Вайна за акіян». Кніга Чэхава была іншай, дакументальнай і зусім не гераічнай. Пачытаўшы, ён зразумеў, чаму расейцы стараліся не афішаваць яе, хоць там нібыта бичаваўся і аблічаўся царызм, што па тым часе не проста трэба, а неабходна было рабіць. Нібыта важнае слова, бо Чэхаў напісаў праўду не пра царызм, а пра расейца ўвогуле. Заўсёды і ўсюды прыхадняў. Аўстралія, краіна катаржанаў, сёння працвітае, бо вольная, а Сахалін
і прызнаваў, а тады да прайгранай Японіі вайны гэта крамолаю не лічылася, і пра першаснасць адкрыцця, даследавання і пасялення японцаў на поўдні Сахаліна і Курылах. Тым не менш на Сахаліне быў культ Чэхава, горад Чэхаў, вуліцы Чэхава, усюды, дзе толькі можна, кінатэатры ды тэатры імя Чэхава, пік Чэхава, культ роўны, калі не большы за культ Леніна. Музеі Чэхава, у адным з якіх ён убачыў рэч, якая нібыта належала Чэхаву. Дажджавік і здзівіўся памерам яго, мяркуючы па здымках, па твары, яму заўсёды здавалася, што Антон Паўлавіч быў невысокім чалавекам, а тут плашч гіганта проста. Экскурсавод паведаміў, нібы па сакрэце, тое, што чамусьці не казалі. Чэхаў быў высокім для таго часу мужчынам за 1,80 м ростам. А потым дасведчаны экскурсавод-патрыёт аспрэчыў яшчэ адну ісціну. Апошнія словы Чэхаў прамовіў не па-нямецку, іх штэрбе. Гэта прыгожая мана, ён папрасіў перад смерцю падаць яму шампанскага, і гэтая просьба ягоная была апошняй прамоўленай. З экскурсаводам, а то быў бордзенькі дзядок з чэхаўскай бародкай, яны потым разам выйшлі з музея, а размяшчаўся ён у самым адметным у паўднёва-сахалінску будынку, былым японскім, з загнутымі, як у пагады, канцамі страхі. І прасядзелі ў кавярні колькі гадзінаў за размоваю, ён усё намагаўся ўзяць яму 100 гарэлкі альбо пляшачку добрага віна на дваіх. Дзядок жорстка і катэгарычна адмаўляўся, як адмаўляюцца толькі істыя п'яніцы ад спакусы, аднак на развітанні сціпла папрасіў набыць пляшачку звычайнага чарніла, якое толькі і ўжывае сам-насам, бо жыве адзін. Па дарозе да гарэлачнае крамы стары расчуліўся і пачаў распавядаць пра донжуанскі спіс Чэхава, потым перакінуўся на Талстога, які прызнаўся Чэхаву, што быў у маладосці нястомным ёбарам. Але няхай дасведчаныя чытачы шукаюць пра гэта ў іншых кнігах, а ён здрадзіў востраву, каб не здрадзіць Беларусі. Ён вярнуўся дамоў і не да бульбаўборачных камбайнаў, ні да родных вішняў ды ліпаў, ні да маці, ні да сяброў і ні да каханай нават, а проста дамоў, бо родны дом гэта ёсць і маці, і сябры, і каханая, усё разам. Вярнуўся, каб зноў і зноў сцвердзіць ісціну, каб любіць Беларусь нашу мілую, трэба дома бываць часцей і быць дома не госцем. І вось цяпер, калі ён сказаў пра Сахалін, што мог і не мог сказаць, калі збіраецца адсюль дамоў, прыйшоў час нарэшце не прамаўчаць і пра тое, дзеля чаго ён паехаў на востраў. Што прывяло яго сюды? Зрэшты, ніякая гэта не таямніца, бо што яшчэ можа прывесці, як не каханне, дакладней, любоў. Так, любоў да ўсяго японскага, пачынаючы ад літаратуры, гісторыі, культуры, людзей, да раслінаў, страваў, назвы якіх былі вычытаныя ў кнігах, да японскіх жанчынаў, якіх ён уяўляў анёламі з анёльскімі крыламі. Гэтакімі мадам Батэрфляй, хоць у менскай оперы мадам Батэрфляй спявала жанчына гадоў за 50, гэткая грубка на тоўстых ножках. І анёлападобнымі трапяткімі характарамі. Усё японскае пачыналася для яго з любімага Акутагавы, мінаючы Коба-Абе, Кавабату, Кэндзабуро Оэ ды іншых лаўрэатаў і нелаўрэатаў Нобеля, кнігі якіх былі даступнымі, а тым болей моднага падчас перабудовы Юкія Місіму і звышмоднага цяпер Харукі Муракамі. Нашумелай часопіснай рэчы Пікуля пра 3 ўзросты Акіна-сан, фільмаў Акіра Курасавы, якія давалі болей. Праўда, галоўны фільм Мэтра не дэрсу ўзала, як лічылі ў СССР.
Ён убачыў пазней па вяртанні з Сахаліна той, у якім герой амаль 2 гадзіны экраннага часу нясе сваю маці ў горы, каб пакінуць там паміраць, бо стала яна для сям'і лішняй. Ага, вось яшчэ адна паралель між японцамі і беларусамі. Ніхто не звярнуў увагу на беларускі фальклор, гэтак як Курасава на японскі. У беларускіх казках сыны заводзяць старога непатрэбнага бацьку ў лес і пакідаюць паміраць. Ці не ёсць гэта родавая радзінная пляма беларусаў? Беларусь знаходзіцца між захадам і ўсходам, але на захадзе. Для еўрапейцаў увогуле характэрны эдыпаў комплекс. Сын забівае бацьку. Для азіятаў рустамаў комплекс. Бацька забівае сына. Хто тады расейцы з іх Іванам Жахлівым ды Пятром Першым? Беларусы знаходзяцца пасярод, сын адводзіць бацьку ў лес паміраць. Японія знаходзіцца між усходам і захадам, але на ўсходзе, на захад ідзе поўня, а цені кветак на ўсход. А ў Японіі сын адносіць маці ў горы паміраць. Менавіта тут нашае падабенства і нашае адрозненне, падабенства ў сярэдзіннасці. Дух сярэдзіны жыве не толькі ў Японіі, лунае ён і над Беларуссю. Адрозненне толькі ў накірунку вектара. Праз колькі гадоў па ягоным вяртанні з Сахаліна здарылася тое, што нават скептыкаў прымусіла ўбачыць падабенства Беларусі і Японіі. На свет, а найперш на Беларусь абрынуўся Чарнобыль. Ваенны атам першым упаў на Хірасіму і Нагасакі на галовы японцаў, а мірны на галовы беларусаў. Зноў нібыта палярнасць, ваенны мірны, зноў нібыта супрацьлегласць, а па сутнасці адно і тое ж. Не пытайцеся, чаму менавіта Беларусь і Японія, хіба бывае на гэтым свеце нешта выпадковае. Так, пра Японію ён ведаў і шмат і мала, і гэтая палярнасць шмат і мала ляпіла палярны вобраз народа, уражанне самурайскай жорсткасці, свірэпасці нават межавала, перапляталася з пяшчотаю, замілаваннем, што абапіралася на асаблівае стаўленне да прыроды. Зноў паралель, хто яшчэ ў Еўропе так любіць прыроду, як беларусы, хто яшчэ, нягледзячы на меліярацыю ды Чарнобыльшчыну, так збярог яе, хто мае Белавежу і балоты Палесся, сям'і, родных і блізкіх, але паколькі патрапіць у самую Японію яму, студэнту журфака БДУ, на той час было абсалютна немажліва, нават па турыстычнай пуцёўцы. Абраў ён больш просты шлях. На Сахаліне, паўднёвая палова якога да 45-го года была японскай, жылі ягоная цётка і дзядзька, сястра і брат маці. І ён вырашыў паехаць туды на творчую практыку ў абласную газету, што і зрабіў. З першых крокаў на востраве ён шукаў тое, што засталося тут ад японскай прысутнасці, смакаваў былыя назвы Карсакава, Паўднёва-Сахалінска, Холмска ды іншых паселішчаў. Як проста Тойохара, Отомарі, Хонто, Сірітору, Эсутору, Отіай, Маока. Шукаў будынкі, адзінкі якіх з характэрнай непераробленай азіяцкай пагаднай архітэктураю, з дахамі загнутымі бы крылцы матылькоў на ўзлёце, але засталіся. Думаў знайсці сакуру у ружовым вэлюме кімано, пакратаць смочкі яе дробных, хай неядомых вішанек. Ён прывёз з сабою нават беларускіх вішняў, нарваных у бацькоўскім палескім садзе ў роднай вёсцы, каб высыпаць іх пад ногі сакуры, але так і не знайшоў яе. Вішні, як делікатэс, з непрыхаванай радасцю з'ела ягоная радня, бо на Сахалін тады, бывала, прывозілі на караблях бананы і ананасы, апельсіны і грэйпфруты, на самалётах армяне вазілі дужа дарагія дыні і кавуны, траплялі і чарэшні, але вішні ніхто ніколі не прывозіў.
Мо таму, што тут задужа холадна было сакуры, хоць на курылах многія дрэвы сваёй раскідзістасцю вельмі нагадвалі яе, а мо таму, што не было тут японцаў, а яна расце толькі там, дзе ёсць японцы. Так, на востраве, на Сахаліне японцаў не было. У гэтым ён хутка пераканаўся, хоць і прыцягнуў да сябе сваімі роспытамі цікаўнасць пэўных органаў, пра што да пары да часу да выцечкі на курылы і не падазраваў. Усіх іх альбо вынішчылі, альбо дэпартавалі пасля 45-го года, альбо саслалі ў лагеры на далёкі ўсход, альбо самі яны з'ехалі на поўдзень. Японцаў не было, затое шмат жыло карэйцаў, якія хоць і вузкавокія, хоць і круглатварыя, але ад японцаў адрозніваюцца так, як бульба ад яблыка. Шмат армянаў, ёсць абарыгены, ніўхі, айнаў, іх згадаваў яшчэ чэхаў, ужо няма, ды каракі, якіх мой дзядзька называў на стары расейскі лад гілякамі і ўсё жартаваў са швагра: «Нафіга ты браў жонкі беларуску, жаніўся б лепш з гілячкаю, ім дазваляюць па 100 кіло чырвонай рыбы на чалавека лавіць і за браканьерства не ганяюць, а з рыбы можна зрабіць усё, нават абутак у час татальнага дэфіцыту». А то быў якраз такі час, аднак сапраўднымі гаспадарамі былі там славяне, расейцы, беларусы, украінцы. Хоць і хадзіла на востраве показка, паспрачаліся аднойчы армянін і кареец, хто на Сахаліне гаспадар, пабіліся ў кроў, пасадзіў іх міліцыянт у кутузку, кажа: «Пасядзіце тут ноч, астыньце і разбярыцеся, хто на востраве гаспадар». Раніцай адчыняе дзверы, кареец першым выскоквае і крычыць, паказваючы на армяніна: «Ён гаспадар, я гаспадыня». Тут кожны славянскі сахалінец голасна рагоча, бо падкузьміў такі сваіх галоўных супернікаў па востраве, якія сваё месца ведаюць, але прэтэнзіі маюць і жывуць шчыра, дружна ў сваіх кланах супраць рускіх. І калі б не Масква, калі б карэйцам можна было, дык японцам давялося б надоўга забыцца пра вяртанне ісконна рускіх земляў у сваё лона, а то і зусім страціць надзею. Дык вось, праз колькі тыдняў ён ужо ведаў, што на ўсім Сахаліне і курылах жывых японцаў менш чымсьці пальцаў на руках, а з дзяцей увогуле адна дзяўчына прыблізна ягонага ўзросту, студэнтка мясцовага педінстытута, але цяпер і яе ў паўднёва-сахалінску няма. Яна на курылах у будатрадзе, на Пуціне, працуе на адным з кансервавых заводаў. Бацькі яе, камуністы-падпольшчыкі, можа, нават і завербаваныя савецкія разведчыкі падчас вайны, цудам выжылі пасля вызвалення, яшчэ большым цудам не патрапілі ў лагеры, і яна іх позняе дзіця, народжанае падчас хрушчоўскай адлігі, бо да таго яны баяліся заводзіць дзяцей, кожную ноч чакалі чорнага ворана. Цяпер пенсіянеры жывуць ціха, непрыкметна, апошнія дні свае прысвяцілі адзінай дачушцы, дужа не хацелі пускаць яе ў гэты будатрад, моцна перажываюць, але на курылы самі яны не выязныя. Ён сустрэўся з японцам нібыта выпадкова і ўбачыў, што японец такі, якім ён яго сабе і ўяўляў. Зусім не ваяр і нават не ронін, хоць потым ён вымушаны быў прызнацца сабе, што памыліўся, бо перад ад'ездам японец таемна паказаў яму свой гонар, кароткі меч сето, які захаваў і спадзяваўся скарыстаць у апошні патрэбны момант. Усмешлівы, добразычлівы, шыя ўвесь час торгаецца, нібыта ў паўпаклоне. Было так, ён выпадкова прысеў, стомлены на лаўку, на якой сядзеў японец, абапершыся на гожы кіёчак. Японец быў сухенькі, дробненькі, спакойна мітуслівы, якімі бываюць азіяты, недаверлівы. Жыццё сярод чужых людзей навучыла яго не верыць ім ад пачатку і давяраць толькі потым.
Японец сядзеў шырока расставіўшы ногі і час ад часу нешта чырыў кіёчкам на пяску. Можа, іерогліфы згадываў, можа, пісаў ліст дачушцы. Краем вока ён назіраў за японцам, а той, пэўна ж, за ім. Тэмы для размовы ў яго не было і не прыдумлялася, і ён баяўся, што зараз японец устане і пойдзе, а яшчэ раз ён да яго падсесці выпадкова не зможа. Перад імі метраў 10 на асфальтавым ходніку два вераб'і распачалі бойку за скарынку хлеба, за вялікую для іх, падскоквалі, стукаліся грудкамі, выбівалі з сябе папушынцы і разляталіся. Пакуль яны біліся артыстычна, бы акторы за ролю, скарынка ляжала голая і адзінокая, як пакінутая жанчына. Да яе падышла варона, дзелавіта дзеўбанула, падкінула высока над сабою, прагна схапіла і праглынула. Японец пасміхнуўся, зірнуў на яго, ці ўсвядоміў ён сімвалічнасць таго, што адбылося. Больш зручнага моманту дзеля знаёмства можа і не быць, зразумеў ён і ляпнуў неўпапад першае, што прыйшло ў галаву. Не падзеліся, страціш усё. Японец зноў пасміхнуўся, кіўнуўшы галавою, нібыта пагадзіўся з ім, хоць ён адчуваў, што сказаў, калі не глупства, дык банальшчыну, але спыняцца яму было нельга, і ўрэшце ён пачуў голас японца ў адказ і здзівіўся. За амаль 40 гадоў жыцця сярод расейцаў той так і не навучыўся размаўляць без акцэнту, без сюсюкання і скрыпу, якія яго адразу выдавалі. Калі ж японец даведаўся, што праз некалькі дзён ён едзе на Курылы, не стрымаўся і папрасіў адвесці перадачу дачушцы. «Татюське», — сказаў японец, і ён не адразу зразумеў, што гэта не імя. Трошкі прысмакаў і пару пашытых маці цёплых шкарпэтак. Ён з удзячнасцю не адмовіўся, яму трэба было наладжваць масток. Але на шыкатане яны з той японачкай размінуліся. Яна прастудзілася і захварэла, і яе адправілі на Сахалін ці не тым цеплаходам, на якім прыплыў ён. І на востраве цалкам выпадкова аказалася толькі адна японка, тая самая маскоўская гейша Таня, і яму нічога не заставалася, як скарыцца ейным чарам на самым краі СССР, на мысе каля знакамітага каменнага аргана, ад чаго яму цяпер сорамна і за што яму цяпер назаўсёды сорамна. І ён шукае апраўдання і вінаваціць братоў армянаў, якія ў першы дзень адпусцілі яго аднога. А з той адзінай сахалінскай японачкай ён усё ж пазнаёміўся, калі вярнуўся ў паўднёва-сахалінск і панёс бацькам неперададзеную перадачу. Яны вохкалі, шкадавалі, што яму давялося столькі дзён цягаць пакунак з сабою, ушчувалі, што не расчыніў і не з'еў прысмакі, і тут жа частавалі імі, паілі горкаю зялёнаю гарбатай, японец вучыў гульні ў го. А потым яны з японачкай сядзелі ў ейным пакоі, ціха гучаў магнітафон, адмысловы, дарэчы, Соні, спявала машына часу. Вот новый поворот, что он нам несет. І сапраўды, што, падумаў ён, і густы іхнія супалі, і гады былі блізкія, і была яна сімпатычнаю, як усе познія дзеці, кволаю і разумнаю, ён быў ёй таямнічым незнаёмцам з далёкіх краёў. Загучалі песняры, якіх яна любіла яшчэ больш, чым машыну часу, не стрымалася і пачала падпяваць па-беларуску ўслед Барткевічу: «Александрына, шукаю я няма», і зусім без акцэнту, нават расейскага, чыста-чыста, а потым, чым болей сходзіць дзён начэй, і сляза ў вачах. Яна сядзела на канапе, падцяўшы пад сябе маленькія, нібыта некалі бінтаваныя ступні, якія так хацелася пакратаць.
Господі, як добра было яму тут, мо ўпершыню за амаль 5 сахалінскіх месяцаў, побач з гэтаю дзяўчынаю, нічога яму ад яе не трэба было, толькі каб не адштурхнула, не зірнула няласкава, не прагнала грубым словам. Але яна і не збіралася гэтага рабіць, і яны пасябравалі. Нікога на цэлым Сахаліне ў яго не было дагэтуль, курылы не ўлік, і ён гатовы быў пагадзіцца са словамі месцічаў: нашыя дзяўчаты пераменлівыя, як нашае надвор'е, а надвор'е на востраве і сапраўды было непастаянным. За дзень мог 10 разоў пачынацца дождж, і пад настрой столькі ж выходзіць яснае сонейка. Яшчэ Чэхаў пісаў: тут што не мясціна, свой клімат. Так, яны пасябравалі, але над ім ужо навісла сякера вяртання дамоў, і ў вушах гучала ўжо лермантаўскае «бывай нямытая». Хай праз паўмесяца, аднак непазбежнае вяртанне, і ён упершыню адчуў на сабе хуткацечнасць часу. Адзінае, што ён мог зрабіць, не прыспешваць яго, а паспрабаваць спыніць, бо толькі тут, толькі цяперака ў яго быў рай, па-японску «харайсо», амаль так казаў стары японец сваё любімае расейскае слоўца «харасо», ці хоць бы запаволіць. Але час у кожны момант, ідучы павольна, бег няўмольна, і вось ужо заўтра яму ад'язджаць, адплываць з Карсакава ва Владзівасток. Уладзе і ён вырашылі дабірацца дамоў праз увесь СССР на цягніку з прыпынкамі на пару дзён у Хабараўску, Іркуцку, Новасібірску. А яны з японачкай яшчэ ні разэчку не пацалаваліся нават. Ну, хай яна цнатлівая, а ён, а што ён? Яму гэтага і не трэба было. Яму, не паверыце, хапала яе рукі ў ягонай, яе вачэй у ягоных, яму хапала шчака да шчакі, плячо да пляча, калена да калена, глядзець на кволыя хмаркі вакол поўні ў небе над сопкай пад назовам горнае паветра. Гэта яна навучыла яго любавацца поўняй, і, гледзячы на поўню, ён і цяпер згадвае яе. На якую яны з сябрам у першы іхні выходны на Сахаліне выправіліся на прасткі па тых самых мядзвежых сцежках. Лезлі пад вуглом градусаў 60 гадзіны 2, выпацкаліся, вымачыліся ў струменях вады, што падалі зверху з крыніцаў, абадраліся, урэшце падняліся шчаслівыя на вяршыню і ўбачылі, што там стаяць 2 масквічы 412, якія ўз'ехалі сюды па звычайнай дарозе, і па той дарозе хады да вяршыні хвілінаў 40. Гэтак горы ім, раўнінна-балотным людзям, упершыню сказалі, што да вяршыняў не бывае прамых шляхоў, і што прамы шлях не заўсёды самы кароткі і самы хуткі, што радасць і расчараванне заўжды ходзяць побач. Ён расказаў гэты выпадак японацы, і яны разам смяяліся, уяўляючы, як тое было. Ён не хацеў расчаравання ні для сябе, ні для японачкі, рускае імя якой было Аня. «Скажы мне, Ганулька», спяваў ім Мулявін. А японскае сваё яна так яму і не назвала.